Добрый дзень. Зараз будзем пачынаць. Так. Яшчэ не ўсё падрыхтавана. Так, падаецца, ёсць. Кнопачкі мае. Кнопачкі мае на месцы. Добра. Ёсць. Падаецца, усё апошняе пераправяраем. Сёння ў нас далей Hollow Knight. Мы ў Hollow Knight'е чым займаемся? Мы зараз робім канцоўкі дадатковыя. У нас засталася одна канцоўка, true канцоўка. Не ў той бок пачаў. Вось. У нас есть одна канцоўка, якая не зроблена. Гэта true канцоўка. Вітаю, Вячеславович, дзякуй вялікі за біцы. Дзякуй вялікі. Дык вось, дадатковая канцовачка наша, якая true канцоўка, якая сапраўдная канцоўка, як павінен быў скончыцца Hollow Knight, яна не зроблена яшчэ. Ёй будзем працаваць. Для гэтага нам патрэбна яшчэ атрымаць сабе паляпшэнняў. Паляпшэнняў, якога ў нас няма, гэта у нас не адкрыты дух гэтых самых божухна, як яны. У нас ёсць стрэл такія, вось, я яго паляпшаную версію не атрымаў. Як вызначылася, увогуле, я даволі важную штуку прапусціў. У мяне няма ключа ад крамы чэла, то бок вось тут вось у нас ёсць чэл у краме, так? Слай. І Слай як гандляр яшчэ можа прапанаваць нам яшчэ больш рознага. Адзінае, я ніяк, як аказалася, я ведаў пра тое, што ключик я так і не знайшоў, але гэта падаецца даволі важны кавалак. Вось, і ключик гэта патрэбна здабыць. З-за таго, што я ўжо, па сутнасці, прайшоў гульню ўжо двума канцоўкамі з трох, я пайду зараз ужо дараблю контент, які я прапусціў. І я просто пайшоў паглядзеў, дзе мне здабыць гэты ключ. Ключ вось тут знаходзіцца, мы зараз туды і пойдзем. Толькі што глядзела запіс па дэтэктыву Кряку. Ну, кайфовы, дарэчы. Прям кайфовая гульня. Кароткая, не вельмі доўгая, але такая насычаная. Dark Detective. Так, давайте-ка адзінае, што мы з сабой возьмем, нам патрэбна компас. Вітаю усіх вітаю. Вітаю Цірткі, вітаю Регана, вітаю Пурбай, вітаю Ольвін, усім вітанкі. Я зараз уводную яшчэ раз паўтару. Мы, па сутнасці, не маем толькі одну канцоўку. Гэта тое, што хацелася б зрабіць. Я бы увогуле гульню, я не ўпэўнены, што на 112% прям буду праходзіць, але тру канцоўку мы дакладна будзем атрымліваць, і шлях болю мы дакладна будзем рабіць. Гэтыя дзве рэчы мы зробім. Гэта я сам хацеў бы. Астатняе, можа, мне не столькі прям цікава. Можа быть, там штосьці яшчэ знойдзецца. Можа быть, дарэчы, там же ёсць DLC-шка яшчэ, якую мы часткова там зрабілі. Вось, мой план такі. Я зараз іду за паляпшэннем, якое я просто пайшоў і паглядзеў. Таму што я не ўпэўнены, як я прапусціў, і туды бы я хутчэй за ўсё не вярнуўся. Так што добра, што паглядзеў. Маля паў. Намагалася перакладаць тропіка, ключавое слово намагалася. Ёсць не чытун, а ў мяне быў не працун. Не, адпачываць таксама патрэбна. У мяне вісіць па перакладу Disc Elysium, я абяцаў ужо, што па-за папярэднім тыдні будзе версію проста сабраць. Гэта насамрэч паўгадзінкі часу, а проста ўпэўніцца яшчэ, што ўсе ў камандзе згодны, што мы выкладваем. Мы інтэрфейс не дапрацавалі, вось, і я думаю, што варта выкласці нават неполны пераклад. Не поўнасцю апрацаваны, то бок ён як бы перакладзены збольшага, але нават тое, што мы пераклалі, яно варта было бы яшчэ вычыткі, але падаецца, што можна гэта ў прынцыпе адкласці, спакойна можна выкласці версію з тым, што ёсць, і будзе файна. Нічога дрэннага не адбудзецца, калі мы так зробім.
Ага, так. Блін, это чел. Я трэба прызвычаіцца да мясцовага паркура, таму што я пасля Міо прыйшоў. Вось гэта я не сабраў. Вось гэта. Ключ у краму. Вось гэта я не заўважыў, прапусціў, і я бы уже сюды ніколі не вярнуўся, таму што я думаў, што я тут усё праверыў. Вось, а з Disco Elysium, дарэчы, літаральна сёння пабачыў, што ў Disco Elysium, падаецца, выйшла яшчэ нейкае абнаўленне. Я спадзяюся, яно не зламала пераклад. Калі зламала пераклад, то упс. Трэба зразумець, што яго зламала. Ось, але гэта я буду разбірацца, у мяне на гэтым тыдні вельмі абмежавана па часе, з-за таго, што зараз пайшлі заняткі па польскай, і з-за таго, што я спрабую новую штуку для сябе, зараз прагучыць жорстка. Я спрабую новую штуку для сябе, адпачываць у выходныя. Я, карацей, як бы гэта не гучала, але па сутнасці, з-за таго, што ў мяне я ў выходныя проста рабіў тое, што я не магу зрабіць на тыдні, то гэта, ну, просто не было часу нават нармальна адпачыць. То бок, па сутнасці, выходныя як бы былі вольныя, як бы я нічым не займаюся, але я, па сутнасці, заўсёды сяджу і спрабую дарабіць штосьці, што я пакрасе, што не паспеў за тыдзень. Зараз я спрабую умясціць гэта ўсё ў тыдзень, і калі яно вось так лімітавана па часе, я разумею, наколькі я не паспяваю ўсё. Ну, тыпу, яно стала яшчэ больш відавочным, і неяк прыоритеты трэба раскідваць. Вось, таго, што раблю. Так. Правильно, можна не спяшацца, і людзі нарэшце змогуць пагуляць. Ну, як бы важна, калі не працуецца, то лепей сябе не прымушаць, таму што можна сябе проста загнаць. Ось. Лепей дазаваць. Ну, тыпу, лепей своечасова прыпыніцца, чым не прыпыніцца тады, калі варта гэта было зрабіць. Вось гэта гэтым думка асноўная. Што яны там аднаўляюць усё? Халера яго ведае. Я думаю, што зноў прома нейкая хрень, але спадзяюся, што не зламала пераклад, таму што, можа быць, гэта проста мелкае абнаўленне рухавіка, то бок яно не паўплывала ніяк. Спадзяюся, што нічога такога. Так, у выніку кінула марную справу перакладу, вырашыла патрохі пачынаць рэалізоўваць мару правесці стрым, пачала рабіць мадэльку. Ну, пераклад, дарэчы, калі нават ён у цябе не поўны, ты можаш выкладаць, я лічу, зрабі, каб ён існаваў, ён жа ёсць, ён жа выкладзены, правильно? Альбо не выкладзены, нават у тым выглядзе, які ёсць. Просто што, ну, я лічу, што лепей наяўнасць, просто сам факт наяўнасці перакладу, гэта ўжо круто. Нават хоць які. Не выпраўлены, не скончаны. Калі гульня запускаецца, добра. Ну, тыпу, вось маё меркаванне. Лепей, каб ён быў, чым яго не было. Ну, вось. Просто, ну, такое меркаванне. Таму што я ніколі гэтага не пытаў, мне Тропіка падабаецца. Ну, я у Тропіка гуляў толькі адну частку, по-мойму, 5-ю. Не выкладзеная. Там толькі палова базавай гульні перакладзена. Надта сыра. Я не лічу, што палова гэта не сыра. Не. Ты можаш спакойна выкладаць. У цябе просто, ну, ты прапішы, што, тыпу, вось, тыпу, такая-то штука. Вось. Калі ты лічыш, што ты не будзеш нават працягваць, ты прямо пэўне, так і напішы ў перакладзе. Вось зроблена палова, гэты самы, вось ён выкладзены вось у такім выглядзе, праца, тыпу, замарожана, і невядома, калі вернешся, калі ты не плануеш вяртацца да яго. Прям так і напішы, што не плануецца пакуль развіваць, ну, развіваць пакуль далей не плануецца, калі жадаеце, можаце забраць. Ну, тады выкладзі палова гэта чмурэнна. Гэта вельмі шмат. Ну, тыпу, не недаацэньвай гэта. Это файная праца. Заўсёды, можа быць, калі, дарэчы, калі ў цябе ёсць пераклад выкладзены, то могуць з'явіцца людзі, якія зацікаўлены яго скончыць. Тыпу, можаш так і напісаць у модзе, калі выкладзеш, так і напісаць, што, тыпу, было б файна мець людзей яшчэ, хто дапамог бы. Можа быць, знойдуцца людзі, якія зацікаўлены ў Тропіка вельмі і хацелі бы дарабіць, а ў цябе ўжо палова зроблена. Камон. Апошні тыдзень, як не садзілася, цяжка праца ішла. Я за Disco Elysium 1,5 тыдні сабе прымушаю сесть, але не знаходжу часу. Ну, тыпу, мне варта, я абяцаў ужо версію даўно, але я просто не знайшоў часу. Не таму, што мне не цікава, тыпу, просто што час заняты і за вольны час змагаюцца розныя справы.
А я яшчэ такім тэмпам сябе пачынаю падвыгараць, і мне, я вось кажу, новая справа, я ў выходныя адпачыць. Вось, зараз у меня выходныя поўнасцю, тыпу, выходныя, гэта прям я нічога не раблю. Вось такое. Папярэднія выходныя, там, пазапапярэднія выходныя, я сядзеў, і я паўдні у суботу сядзеў і глядзеў проста нікуды. Вось так, тыпу, адпачыць. А чаму Рэн адпачыў? Вітаю, Юджин. Вітаночки. Мы здабылі ключ для слая ад яго крамы. Мне прыйшлося падглядзець на мапу, таму што я прапусціў гэтае месца. Там, хаця не складана насамрэч, просто па тоннелях дайсці, там, дзе я ўжо хадзіў. Просто не заўважыў, можа. Вось, таму што это, як звычайна, тыпу, я з вамі трэнджу, я магу, асабіста, калі паркурам займаюся, я магу не заўважыць чагосьці. Вось, слай зараз будуць новыя рэплікі. Што гэта ў цябе тут? А, дык гэта ж ключ ад маёй кладоўкі. Я ўжо супакоіўся з думкай, што страціў яго. Ты знайшоў яго ў тых старых шахтах? Вельмі цікава. Паняцця не маю, як ён апынуўся ў такім глухім месцы. Вельмі сумлена з твайго боку яго вярнуць, так. Вельмі добра. І таму, калі я магу адчыніць сваю кладоўку, у мяне ёсць некалькі рэдкіх рэчаў, якія збіралі пыл там. Яны могуць выглядаць старэла, але іх кошт усё той жа, што і раней. Надта каштоўныя рэчы, паглядзі. Яшчэ скепак маскі, яшчэ частка сасуда. Элегантны ключ. Адзін вандроўнік знайшоў гэты мудрагілісты ключ, які плаваў у сцёках горада глыбока пад намі. Я не чысціў яго. Я ведаю, адкуль гэты ключ. Гэта якраз такі там, дзе, хутчэй за ўсё, дзверы зачыненыя у гэтым. Там, дзе заклён будзе ляжаць. Хутчэй за ўсё адтуль. Я паглядзеў, карацей. Я паглядзеў, дзе мне знаходзіцца апошні заклён, які я не палепшыў. І ён знаходзіцца там за закрытымі дзвярыма, якія я хацеў праверыць, проста я не ведаў, як іх адчыніць. І вось яны, мне патрэбны быў гэты, ну, нейкі ключ, і вось гэты ключ ім можна атрымаць было ў слая. І для таго, каб у слая атрымаць, трэба было яшчэ адзін ключ знайсці. Цяжкі выпад, я гэтага не ведаю. Падабаецца біць ворагаў сваім цяком, так? З гэтым амулетам яны будуць адлятаць яшчэ далей з кожным ударам. Неблагая, але для босаў не дапаможа. Бягун. Падабаецца? Нядаўняе дапаўненне да маёй калекцыі. Файная рэч, ці не так? А пра яго і будзеш нястомна і хутка бегаць, быццам ты зноў малады. Ці так кажуць. Блін, вось гэта цікава было б паглядзець. Гэта, хутчэй за ўсё, вельмі зручна для паркура будзе. Нам патрэбна, па сутнасці, яшчэ шмат геа. А мы ўсё геа аддалі? Ну, гэтыя там розныя штукі. Я ж там не выбіваў папярэдні раз сабе грошыкі ўсе. Ну так, я амаль усё аддаў. Мне патрэбна проста нафарміць. А на ключ нафарміць колькі мне патрэбна? 800. Блін. А колькі кавалкаў маскі ў мяне ёсць? Кавалкаў маскі яшчэ... Ага, гэта прям поўная яшчэ маску можна сабе цэлую сабраць. Ні халеры сабе. Я думаў, што я сабраў ужо ўсе маскі, шчыра. Частка сасуда, дарэчы. Было бы файна сабе яшчэ атрымаць. Частка сасуда 900. То бок, тэарэтычна мне бы ў ідэале 1700 сабраць. Блин, давайте наступное зробім. Я думаю, что я... Зараз. Давайте, карацей, робіць... Я жадаю палепшыцца і атрымаць гэты заклён перад тым, як пайсці на босса. Альбо... У нас два варыянты. Альбо мы сядзім, б'ем зянне, пакуль не пераможам. Альбо мы збіраем сабе гэты заклён. Заклён патрабуе 1600 ге, і гэта даволі шмат. Я думаю, для таго, каб разагрэцца няблага, пачаць з таго, каб збіраць якраз такі ге, гэта ўсё можам прыбраць. Я пакуль буду рабіць DLC-шачку. Вось змрочнае дзіця гэтае, так? Па-па-па-па-пам. Нязломная моц і яшчэ лавец душ. Вось так. Это наш, па сутнасці, будзе падарожнічаючы такі варыянт. Паробім трохі DLC, пазбіраем яшчэ, будзем падарожнічаць канкрэтна па зямлі, проста каб збіраць геа па дарозе. Ну, таму што мне не падабаецца фарміць, я не вельмі люблю, я люблю рабіць штосьці, ну, калі рабіць, то па дарозе, на маё меркаванне. Вось, і я думаю, мы так і зробім, хаця бы накопім на кавалак сасуда. Блін, не, заклён, мне падаецца, будзе больш карысным. Удоўгу я буду шкадаваць, што я кавалак сасуду сабе ўзяў. Вось, пакуль паробім DLC-шку, плюс яшчэ заробім геа. Усяго до 900 дабіць. Блін, не то, раскачу.
Будзе тропіка, мне насамрэч дапамога не трэба, не так ужо і шмат радкоў перакладаў. Просто пакуль замянялі SSD, выпала з рытм працы. Цяжка прымусіць увайсці ў звычайны стан потоку і засяродзіцца. Выгарыць мне цяжка, грошай мала, але і працы мала. Ну, глядзі. Бережи сябе, карацей, мой падыход просто. Так. Ніжэй. Это зараз за DLC-шкой идем. Я пройшов мимо? А, больше духи такие, зрозумел. Угу. И будьте спиральками такие. Розумію. Давай. Ну, хоч сюди. Ривок зроби, будь ласка. Блин, другий просто був лишній. В особенности забиваются они не складана, коли ловить их на рывках вось гэтых. Вось там з тих самих рывках, на яких я запорол зараз. Я просто заклёна нема зараз. Ён же отлетае, наколькі памятаю. А, не, калі кастуе, ён, по-моему, не улетае. Может быть, я... Блин, лепей дочакаться яго заклёна, а там або што не робіць. Ось так. А, зразумеў, усё, ось так і вы рабіце. Ага. Усё. Не, яны прям просто як можна не замарочвацца. Я ускладняў сабе задачу, па сутнасці. Давай лепей грыма... Азяне будзеш тыкаць, калі ўсе амулеты знойдзеш. Ну, ты вельмі жадаеш, каб я зрабіў гэта самае. Ну, просто, типу, забойства праз прызваных, так? Я так разумею. Таму што, па сутнасці, Зяне і зараз забіваецца. Просто трошкі трэніроўкі. Яно не вельмі складана. Ось. Ну, зараз падразагрэцца, папатарожнічаць і там гэта гея пазбіраць. І можна ісці біць Зянне просто і дабіць. Калі жадаеш, каб я зрабіў забойства з усімі амулетамі, то я магу зрабіць забойства з усімі амулетамі. Ось. Просто пасля таго, як я ўжо ну, типу, я магу забіць Зянне, а потым паспрабаваць забіць з усімі амулетамі. Это ж таксама опцыянальна, правильно? Тых часоў, як у сферы абслугоўвання і трошкі ў музеі шмат год працавала, ні разу не на паўнавартасную фултайм працу не уладкоўвалася. Лекавалася, дапрацавала. Вось, думаю, зараз усё ж сабрацца. Трэба ж рэсурсы на компы і пераезд. Ну, зноў жа, кожны па сваіх рэсурсах. Добра? Так што, ну, глядзі. Таму што любыя рэкамендацыі, якія я магу даць, я буду будаваць з майго пункта гледжання. Вось. Потому что мне актуальна праблема наадварот таго, што я бяру на сябе да халеры. Ну, типу, я наадварот, мне такая хрень, што я адразу ўсё спрабую зрабіць. А лепей час часу так не рабіць. Гэта складана сабе нагадаць. Ну, типу, час часу бывае. Такі, мне патрэбна ўсё зрабіць. Я прям павінен ўсё зрабіць. Слухайце, мне падаецца, калі фарміш гея, мне трэба будзе ўзяць амулетик, які мне гея збірае сам. Потому что гэта лухта нейкая. То, што я зараз раблю. Так, я хацеў да наступнага. Ён знаходзіцца вось тут, так? Вось туды нам патрэбна. Мы ножкамі туды прытупаем. Так, уніз. Па сутнасці уніз, наколькі магчыма. А, не, там закрыты праход, так? Давайте вось сюды тады і на трамвае пройдемся. Другі спуск уніз у доўгім коридоры.
Так, зборшчык геа было бы цудоўна мець. Просто таму, што каб не скакаць за імі. Яны мне ўсе патрэбны, і чым больш у мяне іх будзе, там лепей. А гэтыя ворагі, яны вось што. А потом хадзі ды забірай за імі. Ну вось праблема. Я зараз за тым, што збіраю, я па сутнасці лезу яшчэ кудысьці невядома куды. Так, дзе? Гэта першы спуск, ось гэта другі. Гэта 900 сабраць не такая вялікая праблема, насамрэч. Блин, реально. Першае, што патрэбна было браць. Ну ладно. Знойдзем скамеечку, лаўку дзе і заменім крыху. Можа быць, нават перагрузку зробім, таму што, па сутнасці, перагрузка не такая вялікая праблема. Упс. Это ўніз занадта. У нас такі з бус. Хто такія? Хто яны? Я не ведаю гэтых людзей. Зараз гэтая, ну, прызывалка, яна даволі слабенькая. Яна, па сутнасці, бессэнсоўная. Ну, яна патрэбна для выканання DLC, то бок вам патрэбна браць з сабой з гэтага лётаючага, каб знаходзіць душы, там, чырвоненькія. Вось, але гэта адзінае, чым яно карыснае пакуль. Яно як бы страляе, на першым узроўні яно ўвогуле нічога не рабіла. Зараз яно нават страляць пачало, але сэнсу. Дед Максим у эфіры. Добра, файна. Ты. Посюди вниз. Гэта яно гукі выдае? Так, гэта яно. Давай. Блин. Рано. Там просто калі варушишься, і он збегае, може збегчы. Ось і все. Так, яшчэ адзін. Полымя засталося там унізе. І ўсё, гэта 3 полымі, так? Так, падаецца, што яно. Блин, тут даволі далёка. А лаўка па дарозе ёсць? Па дарозе ёсць. Добра, тады ідзем. Мне па сутнасці патрэбна сабраць просто. Оп. О, вось вас абавязкова забіваць. Вы прям даеце нормально так. Цудоўна. Яны даюць просто даволі сур'ёзную колькасць і не так складана забіваюцца. Ніколі складана не забіваліся. Мы аб'яднаны адзінымі цэлі. Так, стрімеры ўсе насамрэч гэта адна грыбніца. І мы просто синхронізуемся разам і стрымы запускаюцца. Ведаеце, калі карацей вы не бачыце стрыма ў гэты момант, гэта значыць, што у нас гэта самае дождж не прайшоў і міцэлей карацей аслабіўся. Дождж просто патрэбны. Дажджа няма стрымоў, разумееце? Калі доўга няма стрымоў, то гэта просто адсутнасць дажджу. Узімку ўвогуле складана. Неяк засекла, што вы пару дзён запар хвіліна ў хвіліну синхронізаваліся. Ну, у мяне пачатак тыпу о 10 по майму часу. Просто я звычайна я класічна спазняюся на свой жа расклад. Таму я пачынаю дзесьці ў 10:10, прыкладна так. 10 хвілінак я яшчэ рыхтую што-небудзь. Тамак я ўжо за кампом, просто у мяне больш за ўсё часу займае насамрэч паведамленні ў Твітары і ў Blue Sky напісаць. Што такое. Іх можна было бы і падчас стрыму запісаць, але я не фанат гэтага. Я тады вельмі
Вельмі дзіўны пачатак стрыма атрымліваецца. Я просто сяджу і ў мяне мозг просто раскалываецца на два кавалкі. Трэба папрыскаць на астрым цэлей. Ну, блин, без гэтага ніяк. Вы ж не бачылі ні разу, карацей, адначасовы дзеда Максіма і Энгры Рэлефа ў адным пакоі, правильно? Вы ўпэўнены, што гэта не адно і тое ж? Уп. Вось туды направа, да станцыі Рагачоў. Але мы не на станцыю Рагачоў, нам толькі лаўка патрэбна. Я жадаю сабраць штуку, якая будзе нам геа збіраць. Мяне дагэтуль гэта не хвалявала, а зараз это першы момант, калі мне рэальна гэта патрэбна. Так, што я магу пазбавіць? Лавец душ не патрэбная насамрэч штука у маім выпадку. Вось, збіраючы рой. Няхай збіраюць. Дайце пагляджу, як працуем. Ага, вылетаюць штукі і яны збіраюць. А, ну то бок, ну так, можна. Просто гэта не настолькі круто. Я нават радая, што Рудзі пакуль не дастрымоў. А чаму? То не так. Не, я просто реально не сачу за думкай, не зразумеў яе. Вітаю, ВРВ Геймінг. Вітанки. Так. Што мы зараз робім? Мы зараз спрабуем атрымаць сабе розныя паляпшэнні для персонажа. Каб нам было прасцей потым перамагаць, рабіць трушную канцоўку. Бо босс на трушнай канцоўцы, ну, яны як бы і зараз робяцца. Ён не той, каб звыш складаны нейкія, але ўсё ж такі не такі просты прям. Толькі два вочкі. А Рудзі ж стріміць звычайна ў іншы час. Ну, як мінімум, не са мною адзін час. Блин, не трапіў. Блин, я ж ударыў. Там яго незручна, я за ім бегаць не буду. Упс, это я фейл. Давай, чел, иди сюда. Ну все. Гэта быў яшчэ адзін, і гэта падаецца апошні, так? Блин, а дзе? Я сабраў усе тры. Так, я сабраў усе тры. Мне трэба вярнуцца і... Па-па-па-пам, я магу атрымаць паляпшэнне. А, ну станцыя Рагачоў тут недалёка. Можам уляцець. І хочацца ўвечары ўсё і самой пагуляць. Я стрымы звычайна на фоне гляджу. Я нават стрымы ўключаю, калі сам гуляюся во што-небудзь. Ну гэта я, типу, мне зручна. Сядзіш на фоне чалавека, слухаеш, час часу пішаш. Звычайна, правда, я працую, калі ўсе стрымяць, я працую. Таму яно даволі дзіўна атрымліваецца. Вось, а сёння будзе ўвогуле весела, што ў мяне сёння з раніцы польская была. Потым зараз вось, ну, пагуляем. Мне патрэбна яшчэ штукі вынесці, ну, паспець. Плюс я падчас працы буду хадзіць на дарожцы, то бок это таксама новы досвед, карацей. Мне дарожка з'явілася. Я пакуль яшчэ прызвычайваюся, як гэта працую. Падчас, ну, проста мне з-за таго, што не хапае крокаў, літаральна, ну, выходжваць. То яшчэ падчас працы зараз хаджу. Это літаральна учора першы эксперымент быў. Ось, а ўвечары трэба... Штосьці мне патрэбна прям сёння зрабіць было. Яшчэ ўвечары нешта, і карацей, а потым спаць. Канец дня. Увечары, па сутнасці, да 9 праца, там, да 8. І спаць. Усё.
Так, я пра вечар. Машынскі пачаў дэстрэндінг. Мне вельмі складана не лямантаваць яму пад руку, куды ты пайшоў направа, на іншае права. Зразумеў. Блін. Уехала. Есть назад. Дзякуй за кліп, дзякуй, вялікі церкві. Катачкі тэставалі трэнажор? Напужаліся. Ну, трохі напужаліся. Ён вельмі ціхі, але трошкі такое, типу, новая хрень з недаверам, але потым, ну, стаяць на ім, так, по типу, нават один раз запусціўся, ну, дорожка запусцілася, калі кот на ёй быў. Ну, мы просто там нешта перезапускалі, правяралі яшчэ штуку нейкую. Вось, і кот просто стаяў і такі, я не зразумеў, куды гэта я паехаў, што за хрень. Гэта што было. Вось. Весело. Так. Што я? Адзінае, пакуль невядома, куды хаваць гэтую дорожку. То бок, ну, мы, па сутнасці, не толькі прадумвалі момант, куды хаваць, таму для таго, каб схаваць дорожку, там, у нармальным месцы, а не як зараз яна стаіць там за каціным домам. Трэба яе перасунуць за шафу, ну, каля шафы паставіць, а там зараз скрыні кардонныя. Трэба іх вынесці, так там здаравеныя такія скрыні. Вось іх і вынесці. Так. Што мы? Мы атрымалі зараз паляпшэнне для гэтага чэла, толькі патрэбна схадзіць яго атрымаць. Цудоўна. Мой сваяк вярнуўся і час прыйшоў. Гэтае пякучае полымя. Яно добра падыходзіць для прызначэння рытуала. Патанцуй са мной, мой сябар. Публіка чакае. Пакажы ім, што ты варты галоўнай ролі. Ну, я пад гэта не падпісваўся, у мяне нават білд не той. Ага, шарики. Разумеў. Ага, яшчэ зверху атака. Зразумеў. І рывок. Добра, атак даволі шмат, дарэчы. Блін, атак шмат трэба вывучаць. Блін, кляты гэта чэл. А ён, гэта апошняя сустрэча, просто нейка малаватая DLC, на мой погляд. Ці не, ці мне падаецца. Я абавязкова з гэтай хрэні павінен да яго прыйсці, так. Компас можна прыбіраць. Я возьму пажыральнік душ не падыдзе, камень шамана, бо няхай за кранамі будзе. Где-то моя душа. Душу заберем. Мне просто атрымаць паляпшэнне да заклёна. Колькі там? 624. Мне паляпшэнне да заклёна засталося там лута. Давайте зараз хутенька. Я сабе паляпшэнне для заклёна забяру, бо гэта 300 Г, гэта літаральна 5-6 ворагаў у горадзе. Забіце, ўсё нормально. Вакзал караля. Просто каб не клапаціцца пра гэта потым. У мяне насамрэч, калі яшчэ 900 там сабяру, то ў мяне адразу будзе паляпшэнне яшчэ, як жа яно? Паляпшэнне на сасуд. У мяне будзе больш гэтага самага. Больш магіі можна сабраць. Блін, гэтыя ворагі ўвогуле жарт. Ужо менш за 300. $200 засталося. $150. Я кажу, гэта даволі хутка. Калі фарміць прям
По-моему, там была штука, якая выкидывае больш геа, типу крохкае штосьці. Там можна з ёй фарміць было бы. Ну, дарэчы, у гэтым горадзе можна было бы з нават крохкай штукай хадзіць і фарміць геа. Але мне, по-моему, патрэбна штосьці яшчэ на паляпшэнне. Ну ладно, карацей, гэта просто фарм не маё. Я не люблю фарміць. Я лепей складаней. Калі у меня ёсць мэта пэўная, скажем так, напрыклад, вось зараз мы там душы збіралі для гэтых самых, для прызыўніка, так, то гэта адчуваецца як квест. А просто фарміць для таго, каб сабе штосьці адкрыць, толькі калі мне гэта вельмі патрэбна, я раблю. Прям, ну, яно адчыняе нешта прям цікавае, тады гэта цікава рабіць. Але нават у гэтых выпадках я звычайна шукаю шлях, каб просто, ну, хадзіць і, ну, яно не фармілася, каб ты просто фарміў. А просто робіш сабе штосьці і паралельна яшчэ гэта зрабляеш. Каб было як мага менш вось гэтага адчування, што ты сидзіш і грындзіш просто. Блин, мне падаецца, патрэбна схадзіць у нейкую іншую. Ну, перазагрузіць лакацыю альбо што. Не хапае 20 ге, менш, нават 13. Я думаю, зараз гэтага забяром. Дастаткова. Не? 2 ге не хапае, чат. 2. Ага, упал. Так. Усё, дастаткова. Едем назад. У Брудмут. Зараз мы атрымаем ключ толькі. І з ключом трэба пайсці. Так. А, ключ 800 каштаваў. 900 гэта кавалачак сосуда. Давайте ключ. З гэтым ключом нам зараз у горад слёз патрэбна. Давайте, можа, яшчэ трохі зменім сабе білд. Таму што нам кавалачкі геа былі бы карысныя. Вось камень шамана можна аддаць пакуль. І няхай вось гэтыя штукі будуць у нас. Добра, давайте. Вакзал караля самая лепшая. Мне падаецца, самая блізкая. Зараз мы пойдзем, гэта мы толькі атрымалі ключ, потым там трэба зайсці ў пакой, дзверы, які я спрабаваў грукацца і ўсё ніяк не мог нагрукацца. Так. Пам-пам-пам. Гэта патрэбна... Дзе? О, можа быць, было лепей ўсё ж такі праз іншае месца прыйсці. Ну ладно. Мы, з-за таго, што мы ўсё яшчэ фармім па сутнасці геа па дарозе просто. Рой працуе, добра. З-за таго, што мы ўсё яшчэ збіраем геа, то мы па сутнасці зараз вось сабралі. Будем просто па дарозе ўсё забіваць. Або скіпаць не будем. Калі патрэбна, там наверх залезем. Потому што гэтае месца самае такое карыснае. Так, а величезны гэта чел. Во, ось тут яшчэ один ёсць. Так, унізе чую одного. Оп, не чекав. Есть. Ну и нормально. Мы уже амаль полову набрали того, что нам было потребно. Нам потребно 800. А, не, 900 на маску. Не на маску, на кавалок сосуда. Так. Не, яшчэ далей мне прыйдзецца ісці, так. Ніжэй, і потым наверх.
І реально я прям геноцидом трошки займаюся тут. Все, что бачу, бью. Так. Глобально, для тых, хто не ведае, мы ідзем на трэцюю канцоўку. Просто босс у трэцяй канцоўцы не такі ўж і просты. Таму я жадаю сабе атрымаць трошки паляпшэнняў. І каб мне было просто трошки... Ой, не то націскаючы. Каб мне было трошки прасцей, я жадаю атрымаць хаця бы сабе заклён. Зараз за гэтым заклёном я іду. Заклён-то ёсць у мяне сам па сабе, але няма паляпшэння на яго. Тут сістэма такая, што вы атрымліваеце заклёны, і на іх на ўсіх можна знайсці яшчэ і па паляпшэнні. Вось гэтае паляпшэнне я шукаю. З таго, што я не знайшоў яго, пакуль праходзіў дагэтуль, я вырашыў, што я проста возьму ды просто пагляджу на мапе, карацей, дзе яго здабыць. На вікі я паглядзеў, калі дакладна. І вікі мне паказала на тыя дзверы, у якія я і так сам думаў, што там хутчэй за ўсё будзе паляпшэнне якраз такі на гэты заклён. Было ў мяне такое адчуванне. Праблема ў тым, што я не меў ключа ад яго. Ну, ад таго месца. А ключ сам па сабе... Опа, не падалося? Падалося. Ключ сам па сабе прадаецца ў гандляра, да якога я хадзіў, проста праблема ў тым, што ў гандляра ў гэтага патрэбна адчыніць кладоўку. То бок для гандляра патрэбна было знайсці яго ключ, які адчыніць яго кладоўку, каб ён прадаў нам больш рэчаў. Вось такая вось хренатень. Так, а гэта я не заблукаў. Ну вось, дарэчы, калі проста ісці, як ідзецца, то ў прынцыпе мы нармальна так, ну і б'ем проста ўсё па дарозе, то фарміцца даволі проста. 900 гэта не аб чым. Так. Калі атрымаем сабе паляпшэнне, то зробім невялічкі перапынак на 5 хвілінак. І я думаю, мы можам альбо... Блін, трэба одну штуку, можа быць, праверыць яшчэ. Колькі каштуе... Добра, спачатку здабываем заклён, потым у Брудмут сходзім, і там перапынак будзе. Таму што ў Брудмуце ёсць дзве рэчы, якія зрабіць. Гэта забраць яшчэ ключ, але перад гэтым варта не ключа, Катька. Альбо у нас будзе выбар альбо кавалак сасуда, альбо паглядзець, колькі каштуе там паляпшэнне амулета, які мы не атрымалі. Хаця, я думаю, сасуд карысней зараз будзе. Упрыгожаная дзвер з бліскучага металу. Уставіць элегантны ключ? Так. Я ўзгадаў, што я ўвечары хацеў зрабіць. Праверыць, ці запускаецца зараз Disco Elysium увогуле з новым патчам. Таму што, можа быць, заўтра нам прыйдзецца сядзець і рамантаваць гэты. Рамантаваць Disco Elysium зараз будзе. Ну, такая вось хрень можа здарыцца. Где там яшчэ? Толькі адзін вораг быў? Сур'ёзна? Неяк занадта. Ну, ў прынцыпе, разлічана, што я хутчэй за ўсё сюды бы трапіў значна раней. Прям значна раней. Я думаю, гэты чел быў бы як босс, калі бы я сюды прыйшоў першы раз. Амаль як босс. Фігура прыкаваная да механізму. Разгледзець больш уважліва. Так. Душа тені, вось она. Ага. Ён і ляціць хутчэй, і шырэй. А ў мяне ж няма нават амулета на яго, так? Гэта ж без амулета паляпшэння. Так, гэта без амулета паляпшэння заклёнаў. Слухайце, можа быць, гэта стане маім любімым заклёнам. З-за таго, што ён проста мацней будзе. Угу. Так, я сюды забіраўся і не мог прайсці, таму што нельга. Так, правильно? Правильно. Зразумеў. Добра, вяртаемся у
наш любимый брудмод. І перепанчик буде. Хоч які вороги, може бути, ні? Мені просто 150 є хотілося б набути. Дайте помилка. Ой. Едь. Давай. Точно. О, вороги. Вы поглядите, прокажусь такая. 150 засталося. Так, обновлена мапа з новим місцем. Потому что за клёнами, глядите, какая справа. Гэты босс зянне вельмі просто б'ецца за клёнами. Калі паляпшэнне, ну, полностью собрать билд на заклёныя души, то можно прям танненько и эффективненько пробить его до полной фазы, что спрашчае жыццё там в некалькі разоў. Вось, адзінае павучкі, я думаў павучкамі яго забіць. Павучкамі, ну, такое, насамрэч, як аказалася. Оп. Гэтага недастаткова, гэта мало даюць. Блин, мне сотню яшчэ патрэбна. Чат, гэта дрэнна. Хоць ты ўніз ідзе. Я думаў, што я па дарозе хаця бы сотню гэтую дабяру. Але не, яно прям не блізка. Мне патрэбна ўніз, каб атрымаць сабе сотню яшчэ. Хотя глобально... Не, давайте сходим. Тут ближе за все. Меньше часу люблю. Так, это не то. Не, нормально, подойдет. Ну так, яны па сутнасці амаль нічога не прыносяць. Вось тыя чэлы ўнізе, яны нармальныя па колькасці. Там же не будет зачиненного проходу. Эх, давай поднимайся. Не, вниз. Где там богатые ваши? Упс. Я могу яшчэ обменять. А, ну так, я ж могу обменять. Ты чел. Это 450. Давайте, дорогие. Одразу дадим уже до конца. Я просто ўсё укинул. Потому что чаму бы не? Яно уже ўсё не патрэбна. Нарэшце прадумаўся. Так, зараз. Нарэшце наш жмук задумаўся пра грошыкі. Нарэшце гэта спатрэбілася ў гульні. Потому что па сутнасці, з-за таго, што ў мяне яшчэ была не адчынена магчымасць набываць рэчы у гэтага у слая, то па сутнасці даволі шмат было прадзяўбаных магчымасцяў. Здаецца, у цябе няма ніякіх рэліквій з сабой. Калі знойдзеш нейкую ў добрым стане, несі іх да мяне, я дам за іх ладную колькасць ге. Ось, зараз у нас 2500, гэта насамрэч не блага, але глядзіце, якая яшчэ ў гэтым ёсць нюанс. Мне, по-моему, каб палепшыць адзін з амулетаў, каб мне яго вярнулі назад, мне патрэбна, каб гэты амулет, на яго там нешта 9000, ну, карацей, шалёную колькасць. Ось. Што само па сабе, калі уж такое, то я буду потым фарміць, але зараз мне лепей сабе трымаць сасуд. Сасуд вельмі важная штука, і гэта дадатковы кавалак, куды можна скласці душы, а на зянне гэта будзе спрашчэннем. Ну, на зянне гэта ключавая штука. Так, блин, я нешта не тое зрабіў. Блин, я не туды забраўся. Вось, а тая штука, той амулет, якога ў мяне зараз не хапае, які я аддаў па сутнасці на паляпшэнне, які каштуе зараз 1 000 000 грошай, ён, по-мойму, гэта просто больш гея Блин, ён больш гея выпадаючых з ворагаў. Яго, канешне, было б, можа быць, у першую чаргу варта было б рабіць, а не вось гэтыя мелкія.
Я праверу, колькі там ён мільёнаў, колькі мільёнаў грошай ён там патрабуе. Там мы упэўнімся. Але я пакуль не бачу ніякага месца, дзе можна добра фарміць Ге, акрамя як у горадзе. Горад выглядае сам такім плюс-мінус нармальным месцам. Так, рагачы ў іншым баку. Вяртаемся ў Брудмут. Мне падаецца. Так, гэта мне ўсё ёсць. 900 мы дакладна трацім на маску. Просто без варыянтаў. Не на маску, на вось гэта, на частку сосуда. Таму што ён поўна збярэцца. Ёсць. Дадатковае месца для душы. Мірадушны. Добра. Не сабраныя. Гэта вось гэты бягун. Цяжкі выпад і скепак маскі. Яны ўсе мне не патрэбныя, не абавязковыя. Але, чакайце-ка. Мне бы ведаць, колькі мне амулетаў. Мне не хапае зараз. Калі я 2 амулета набуду, то мне будзе не хапаць яшчэ 3 амаль. Так. Блін, я нават не ведаю. Вось гэты амулет знік. Зараз дайце-ка момант. Так. Нам, па сутнасці, амулетаў яшчэ даволі нармальна не хапае. Давайте пагляджу. Потом з паляпшэннем, колькі мільёнаў мне ад мяне патрабуе яна. Зноў ты такі прагны да падарункаў. Бедны родненькі, дай мне свае Ге, я дам табе падарунак. 9000. Ну, вось, каб вы разумелі. Яны як бы фармяцца. Просто божухна, як жа гэта будзе сорамна. Сорамна, у сэнсе сумна. Так, добренька. Моя прапанова зараз перапынак, 5 хвілінак. З сасудам і паляпшаным заклёнам я магу забіць зянне, я думаю. Альбо можам паспрабаваць грыма парабіць. Грым робіцца... Ну, ён даволі актыўны, але я не ведаю, колькі ў яго здароўя. Калі здароўя не шмат і не шмат фаз. За арэнку 2700 дадуць. Арэнка душная, капец. Мне прасцей зянне проста забіць. Ну, тыпу, я думаю, што я зянне адолею. Я прапаную зянне біць зараз. Я думаю, зянне заб'ем, калі хочацца пабачыць білд, які заб'е зянне, тыпу, без, лянотны білд на зянне, то я думаю, можам яго пазней зрабіць. Вось. Але на зянне лянотны білд не вельмі працуе, таму што ён быў праз павучкоў, а зянне лётае, і павучкі не б'юць яго. Вось такая хрень. Добренька. Зараз вярнуся, 5 хвілінак перапынку, рэкламка, і будзем змагацца з зяннем. Зараз буду.
Працягваем. Вітаю ўсіх. Што робім далей? Мы паспрабуем атрымаць, зараз я сабе яшчэ, у меня гарбата. Мы паспрабуем перамагчы зянне зараз. Гэта будзе, ну, шмат спроб, таму, я думаю, можа быць, дзесьці на гадзінку, на паўтары дакладна, можа, да канца стрыма будзем карацей зянне біць. Але зараз у нас ёсць палепшаны заклён. Вось. У нас ёсць яшчэ мы атрымалі сабе дадатковы запас душ, то бок мы можам большую колькасць душ выкарыстаць на босе і тэарэтычна скіпнуць яшчэ больш. Таму што, па сутнасці, кожны стрэл заклёнам гэта прям карысная штука. Адзінае, што я, можа быць, мог бы сябе яшчэ як узмацніць, гэта альбо атрымаць больш амулетаў, альбо паспрабаваць сабе атрымаць штуку, якая тыпу яшчэ дадатковы слот амулета, таму што кожны дадатковы слот амулета гэта карысная рэч. Так, але пойдзем мы без паляпшэння амулетаў, таму што, па-мойму, там мы абмяркоўвалі гэта, і мне патрэбна сабраць большую частку амулетаў, то бок амаль усе. Літаральна амаль усе.
акрамя аднаго, і гэта неправда. У мяне яшчэ раз, два, тры, 6, 7 амулетаў не собрана. 2 я магу набыць, то бок у мяне будзе 5 яшчэ заставацца, але гэта ўсё роўна шмат. Гэта я буду выкарыстоўваць толькі ў выпадку, калі ў мяне прям не атрымліваецца. Ну вось, так я не думаю, што гэта варыянт. Пытанне часу, як доўга планую стрыміць? Я планую стрыміць да 13:30 максімум свайго часу. То бок 10 яшчэ 2 гадзіны і 15 хвілін. Прыкладна так. Таму што далей трэба будзе ісці, працу працаваць. Мне плюс яшчэ перад працай трэба будзе паспець хуценька вынесці скрыні, каб потым было куды хаваць дарожку. Дзень сёння заняты. Я яшчэ ўзгадаў, што акрамя дыскалізі у мяне сёння дамашку па польскай рабіць. Так што, ў прынцыпе, я сёння буду ўвесь дзень там, да самай ночы заняты. Мне літаральна ўсё па паўгадзінах распісана. Добра, білд перазбіраем. Гэта нам усё не патрэбна. Лаўкач я пакінуў. Што я зрабіў? Я рабіў папярэдні раз поўнасцю праз магію, так? Заклёны менш каштуюць. Я больш душ атрымліваю. Ага, і гэта будзе перагруз, так? Што калі я зраблю вось так? Камень шамана, лавец душ і вусень яшчэ наверх. Вось такая штука. Што білд робіць? Тыя, хто ведаюць амулеты, спакойна вам лёгка ўсё, але давайце патлумачу для тых, хто не ведае, не гуляў. У мяне амулеты даюць вам магчымасці, новыя нейкія паляпшэнні, так? У мяне даволі прамыя паляпшэнні, даволі простыя. Адна з іх робіць мой рывок больш хуткім. Другие заклёны каштуюць танней. Трэці, мы наносім больш пашкоджанняў і заклёны ўвогуле становяцца мацней. Лавец душ, гэта удары цвейком, то бок маім мячом. Яны даюць мне больш душ, за якія робяцца заклёны. Заклёны, то бок вы павінны, цыкл такі ў бойцы. Вы б'еце, калі вы б'еце, вы атрымліваеце за гэта душу. За душу вы можете альбо лячыцца, альбо выкарыстоўваць заклёны. Заклёны мы і збіраемся узмацніць. Вось, і апошняе, што мне засталося, гэта гусняспеў. Гусняспеў дае мне душы за тое, што я атрымліваю пашкоджанне. То бок у мяне яшчэ адна крыніца атрымання душ з'яўляецца. У мяне ў выніку будзе больш душ. Вось, усё поўнасцю, як вы заўважылі, сканцэнтравана вакол душ. Гэта і будзем спрабаваць зрабіць. Босс зяння сам па сабе знаходзіцца ўнутры апошняга боса гульні ў полым рыцары. Мне патрэбна трапіць у яго мары, і ў гэтых марах... Опс. Давай, пачаем. То бок мне па сутнасці патрэбна перамагчы яго да пэўнай фазы, і ў мяне адкрыецца магчымасць біцца з ім унутры ўжо ў марах самім зяннем. Упс, забыўся, што ён так робіць. Добра. Мне трэба полага рыцаря ўзгадаць увогуле яго фазы. Ну ладно. Забіў. Вітаю, Тэнчык. Вітанкі, ауч патэйта. Мы зараз толькі пачынаем сёння біць зянне. Я атрымаў сабе паляпшэнне на свой сасуд, у якім трымаецца душа. І атрымаў сабе палепшаны заклён стрэлы. Гэта моя асноўная, што будзем выкарыстоўваць. На касмічных рэйнджераў адпраўляецца 2500, дзякуй вяліка. Да что такое? Да, мне неяк... Я літаральна на паўсекунды пазней націскаю кнопку просто, і ўсё.
Это я дрянно зробив. О. Яшчэ якая важная штука для таго, як я змагаюся. У мяне ёсць рывок, які дазваляе праходзіць скрозь ворагаў. Рывок ценю называецца. Праблема з гэтым рывком, што ён кулдаўніцца яшчэ. І калі я неўдала скокнуў, зрабіў рывок, вось он, рывок зрабіў, оп, зараз я магу зноў гэты цёмны рывок рабіць. Калі рабіць іх запар, то бачце, я цёмным становлюся толькі час ад часу. Мне важна вельмі даць магчымасць чорнаму рывку закулдаўніцца. Інакше я нават кранаць боса не магу. То бок мне патрэбна асцярожна набіраць момант, калі я магу зрабіць рывок. Так. Таму што занадта рана і ўсё кабзда. Ой, зараз. Ой, мне ён не закулдаўніўся, таму што я рывок лішні зрабіў. Не варта было гэта рабіць. Я магу просто, падаецца, прабіць скрозь эту фазу. Я зараз спрабую як мага больш накапіць сабе на... Упс. Я ждаю, каб мага больш душ мець на момант бойкі з босам, з зянем. Так што я вельмі асцярожна выкарыстоўваю то, што ў мяне ёсць. Упс. Калі ласка, не забей мяне зараз. І вось зараз я змагу ў мары трапіць, так? Оп, ёсць. Трапляем у мары, да зяні дабраліся. Так. І я поп'ю грабатки. Зноўку гэтае зянне так. Я яго так пакуль не перамог. Вось, яно не супер складанае. Вось, але з-за таго, што я... Ну, мне лепей яго рабіць запар, таму што за тыдзень перапынка яно губляецца. Тыпу, навыкі бойкі з босам. Калі я раблю гэта на стрымах, калі б я рабіў гэта сам сабе, то я б, можа, просто пару вечароў палупіў бы яго і перамог бы, а так? Трошкі трэба... Пад стрымы гэта ладзіць трошкі па-іншаму, то бок у мяне за стрымы зноў узгадваць, як гэта робіцца. З-за таго, што у мяне зараз такі расклад даволі дзіўны. У мяне раней быў панядзелак, аўторак, серада. Зараз, дарэчы, я можа і вярнусь да яго, але ў мяне ёсць зараз яшчэ адзін платформер Mio, які я таксама жадаю праходзіць, таму што за яго я магу атрымліваць ключыкі. Вось, і хацелася б яно ўсё неяк сумясціць. Вось, паглядзім. Давайце, зянне. Упс. Ай-яй-яй. Прямо узгадаць яго патрэбна, я не памятаю удараў. Як свежы босс новенькі адчуваецца.
Мне цікава, я магу нейкую камбінацыю заклёну такую зрабіць, што я і яго магу хутка перамагчы? Не вельмі замарочваючыся. Танец. Танец, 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 танец. Опс. На Hollywood Animal управляется 2500, дякую, Ріка. І зараз фаза, так? Ёсць. Дякую, Ріки Хорнет. Это бойка со старшим братом в детстве? Ну, амаль. Блин, зачепился. Да ё-моё. О. Успела перезарядиться. Блин, это босс без заклёнов, конечно, это жесть. Блин, мимо заклён. Ай-яй-яй-яй-яй, як не удало. Я ненавіджу гэтай шарики. Ось, как бы прибрать шарики, ўсё добра. На Last Train Home отправляется 1000. Гэта самае. Той, хто, з кім я змагаюся, гэта літаральна, можна сказаць, старшы наш брат. Это прям не жарт, гэта прям спойлер да гульні. По сваёй сутнасці. Полурыцарь гэта... Зараз спойлеры пойдуць нахабныя, абсолютно полностью ўсё буду расказваць. Полурыцарь, по сутнасці, гэта адзін з істот, якія былі створаны спецыяльна, каб утрымліваць зянне якраз такі. Вось. Мы спецыяльна зробленыя хрэні, по сутнасці, можна сказаць, магічныя механізмы. А мы, адзіная мэта якіх, гэта якраз такі гэта ўтрыманне. Мы сасудамі называемся. Вось. І полурыцарь гэта быў сасуд, які быў ідэальны сасуд, які лічыўся прям крутой штукай. Мы таксама неблагой сасуд, які таксама атрымаўся, але просто пра нас не заўважылі. Мы былі пакінутыя незаўважанымі, і праз нейкі пэўны час мы абудзіліся, і... Мы абудзіліся і апынуліся ўжо ў сітуацыі, калі, па сутнасці, наша місія, ну, не патрэбна, таму што полурыцарь яе выконвае. Наша місія была якраз такі стрымаць зянне. А полурыцарь займаўся гэтай місіяй і праваліў яе. Ён стрымліваў зянне ў доўгі час, а мы ўжо праз стагоддзі, можа быць, прыйшлі ў каралеўства, якое поўнасцю знішчана, зруйнавана. Ушчэнт. І мы просто выконваем нашу задачу, для чаго нас і стваралі. Так, танец. Танец, танец, танец. Зараз павінна быць ужо зянне. Ось зараз будзе. Дзякую, што папярэдзіў пра спойлер. Ну, як мог. 100 гадоў працаваць. Ну, яго праца была сядзець у турме, па сутнасці. Вось чым яго праца была. Опс, нас ударылі літаральна на першай фазе. Ау. Блин. Зараз можна палячыцца крыху. Але гэта ўсё роўна мала. Блин.
Ай-яй-яй, я забыўся, што ён па 2 дамажыць. Так, я думаю, я зараз магу спакойна пратанчыць адзін шарик і спакойна ўсё было бы. Вось. Блин, такое тупо загубленное здоровье там абсолютно. Блин, так хотелось бы меньше пошкодження отримлювати на зянні. На зянні просто любая помилка — это 2 здоров'я. У відрозненні від звичайної ситуації. Тобто одно здоров'я за один удар. Блин, ще зробив. Да, зараз же добре. Зараз хоча все смерть буде. Потому что я хочу за всю одну фазу не переживу. Ладно, давайте полечимся хотя бы на 3. Я все равно себе набью их правильно назад. Блин, вот эту хрень ненавижу. Треба отбегать назад, чтобы добро утеряться. Танец. Блін, навіщо я вирішив підвести... О, эту я не зауважив. Я вирішив підвести у певний момент такий, я ж можу накидати там яше йому. Якби Жуков був інтернет-телефон, я думаю, многие бы погодились просто сидіти у яйки. Ну, що цікаво, він по сутності своєї може сидіти там без конца, він же спеціально зроблений сосуд. Тобто у його нема там емоцій, чогось такого, він просто існує. Ось. Я не думаю, що йому прям сумно. Я думаю, що у його нема почуттів, як і у нас. І він просто хікі. Ну, знову ж, у хікі почутті є, у його нема. Ну, типу, глобально різні істоти. Блин, знаете, что я больше вообще не люблю на Полном рыцаре? Это не тому, что это ускладнение босса, мне просто не подобается. Это коли он... Так. Коли он по типу падає на колени, и он вас шкодить. Типу, у його есть... Он по сутности стоїть, просто собі стоїть. Ой, блин, не той бок. Коли ви його ударили, і він час часу робить такое, що він відхиляється назад і падає на землю. Ось. І коли він падає на землю, трошки ідіотська хрень відбувається. Так, я зараз максимально нагадаю. Пробую за один раз спасти. Блин, може бути собі замість нейкага заклёна, там перепшені на заклёны зрабіць лепей перепшені на цвік, типу, ось гэтую моц атрымаць. Бо удар цвіком яны просто больш магутныя. Потому что, мне падаецца, мы так можем сэкономіць больш душ, чым ёсць. Вось, калі ён падае на зямлю, вось і зараз ён упаў. Ён вас дамажыць, потому что ён, калі яго кладецца, а любы дотык да ворагаў, ён наносіць вам пашкоджанне. Такая вось іранічная хрень. Тобто, па сутнасці, пабіты вораг, які проста упаў, ён пашкодзіў вас. Прикладаеш на наш свет. Я каб паспяваў чытаць чат, я чат, як вы разумееце, я читаю абы як зараз. Блин, не дотягнулся. Блин. Ай-яй-яй. Да, ё-моё. Ай-яй-яй-яй. Я прям не могу дозволить себе помылки на этом боссе. Потому что кожная помылка вельми дорого обходится. Цікаво, чому він тоді виліз. Я, знову ж, я, може бути,
Радзяўбаўся, але ён не вылез. Гэта мы яго вызвалілі. Полурыцар сабе сядзеў у сваёй пасцы і працягваў там сядзець. О, такія шарики. Ненавижу вас. Ненавижу шарики. Я упаў униз яшчэ. Пачакайце-ка, а шарики можна разбіць цвіком, не? Вот у нас таких можно завести. Ну так, в принципе, хапае фікі. Так не ён, а зяня з яго лезе. Ну так, так. Вітаю, усатый токар. Ну так, я не вельмі удала, можа, патлумачыў. Унутры, каб стрымаць псуту, а па сутнасці вось гэта зяня ўнутры, сасуды і былі зроблены. Блін, зараз мы зноў па спойлерах ходзім, але ладно, але раз імі. Як бы ўсё ж такі тру канцоўка ўжо нават не проста канцоўка, а тру канцоўка. Вось. Зяня нейкая хренатень, для тлумачэння якой у мяне няма проста. Ну, прям я не ведаю абсалютна нічога пра яе, акрамя таго, што яна ёсць, і што яна, калі лезе, яна дрэнна. Яно дрэнна, яно не павінна лезці, таму што яна, вось бачыце, жоўтенькія штукі на частках арэны. Гэта вось, насамрэч, так зяня выглядае, калі яно вылезла. Вось, яна ўтручвае каралеўства. Так што зяня не павінна выходзіць. Блін. Мне пытаецца прыйдзецца шукаць момант, калі я змагу прачыцца ўсё ж такі. Блин, зараз ён мне пашкодзіў літаральна тым, што ўпаў. Я просто не люблю такія атакі, якая, ну, адчуванне несправядлівасці. Бо там, дзе я атрымліваю па справядлівасці, у мяне ніякіх прэтэнзій няма. Давайте адно лячэнне. Блин, вось зараз я атрымаў пашкоджанне сабе просто таму што ён упаў. Ладно, калі я бачу, што ён падае, там вельмі дакладна. Не, там кароткая анімацыя, якая падаецца нават неважнай. Агульня такая, не, гэта важна. Тое, што ён зараз хіснуўся наперад, гэта, насамрэч, ключавая, гэта тое ж самае, як ён табе цыком у вока зарадзіць. Вось, альбо тое, што ты яго кранеш, гэта не вось, гэта так у мяне трошки час часу прыбівае, тое, што я таму і танкую, дарэчы. Калі вы заўважылі, калі ён робіць псута за яго лезе, зянне прабіваецца гэтая хрень, то я час ад часу просто танкую лычом сваім, таму што рывок, калі я рывок зраблю, я не магу зрабіць кароткі рывок, я магу толькі поўны зрабіць. Ось, чаго спойлеры? Некаторыя просто праходзяць на стрым просто ў любы момант. І каб не гейткіпіць іх карацей вельмі моцна. Ось. Ось, мы-то так, мы просто зянь не б'ем ужо даволі доўга. Ну, типу, мы гэта... Мы не тое, каб прям запар яго ўб'ем, мы прыходзім час ад часу да яго. Але глобальна яно ўжо займае даволі шмат часу. Я думаю, ёсць тых, хто ўжо просто прыйшоў на зянні толькі. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. З-за таго, што гэта не хутка. Да ё-маё. Чел, здзяўбаў. Дай 4, блин, 5. Гэта рэкордная зараз. 5 парыраванняў запар, гэта рэкорд. Адно і тую ж атаку выкарыстоўваем. Ну, блин, спеў. Вось на гэтай атаке час лучом просто танкую, таму што мне лепей згубіць, блин, адно здароўе. Ё-маё. Чым... Карацей, калі я раблю рывок, я бывае трапляю прямо ў яго, кранаю. І калі я яго кранаю... Раз, два... Не паспеў. Два толькі могу паспяваць. Вось, калі я занадта блізка стаю, мне прасцей проста пратанкаваць і падысці да яго атакаваць. Ось зараз, напрыклад, прасцей просто даць ўжо ударыць сябе, чым спрабаваць ухіліцца. Оу, непрыемна.
Ён там можна, як аказалася, яго можа, калі ён лётае, падзаціснуць па столью. Вернулся, что по детях? А что по детях? Это калі гаворка пра братоў, тое, што пра сасуды, як яны былі створаны, то так, мы гэта абмяркоўвалі. Толькі проста, што зараз я такі абмеркаватель. Блин, гэта прадзёбаны закон быў. Трэба праверыць, магу я біць іх. Я не магу іх біць. Магу біць? Вау, блин, я настолькі ачмурэў свайго адкрыцця, што даў сябе ударыць. Толькі гэта складана. Біць гэтыя шарыкі, гэта прям зараз буду вучыцца біць шарыкі. Дарэчы, можа быць, зараз што-небудзь... Мне просто ёсць жаданне зрабіць усё ж такі штосьці з заклёна, я просто выкарыстоўваю вельмі дзіўна, каб вы разумелі. Лавец давайте, можа быць, пазбавімся ад генерацыі дадаткова і душ. Ад яе пазбавімся і павялічым моц цвіка просто. Каб просто максімальна пашкоджанне рабіць. Таму што, па сутнасці, я душы нармальна набіваю ў пачатку, і бойка з зянем выглядае наступным чынам. Я прыходжу з поўным запасам душ, і я просто высаджваю усе душы, якія ёсць, а на зянні ў мяне часу лячыцца просто няма. Мне просто патрэбна забіць зянне раней, чым яно заб'е мяне. Вось і ўсё. Гэта гонка на хуткасць. Хто іх мамы? Ну, як бы... Блин, я зараз памылку зрабіў. О, двойную памылку зрабіў яшчэ. Закрас паміж ногу яго. О, блин, прям набор памылок просто. Наконт іх мамы, яны ж былі створаны. Мы дакладна ведаем, што ў гэтым удзельнічаў кароль. Так што з татам плюс-мінус зразумела. Да што такое? Дадзім сабе палячыцца. Раз, два. Душ адчувальна менш, я скажу. То бок адсутнасць аднаго амулета — гэта адчувальная розніца. І адсутнасць гусняспева таксама адчувальная розніца. Але з плюсаў мы прасцей прабіваемся скрозь фазы. То бок, ну, полага рыцаря хутчэй забіць. То бок, калі б я яшчэ не рабіў памылкі, было б проста. Блин, не поспел. Треба было рывок робить. Ай-яй-яй-яй-яй. Мне падаецца нормальны, гэта самы той билд, які патрэбны. Зараз забіваем просто на тое, што мы можам. Гэта адзінае, што мы можам палячыцца. Два удары мы сабе атрымаем на гэтую бойку, на гэтую фазу. І ў мяне чатка зачынілася. Я вас не бачу. О, блин, я упал вниз. Ну, один удар я могу себе дозволить. Так, так, так. Он здесь и там. О. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Як же ж неприємно меня там затиснуло. Треба было... Мне нема тактики пакуль. З-за того, што па апошнюю фазу я бачу его менш за ўсё, мне нема тактики на апошнюю фазу. Добра, што я знайшоў зараз спосаб, як я магу дае скіпнуць амаль ўсё. Лепей чакаць. Ну, зараз я пакуль яшчэ разбіраюся, што я магу рабіць на апошняй фазе, што не магу. Там на кожную атаку трэба разабрацца. Потому што яны хоць і выглядаюць аднолькава, але гэта па сутнасці іншыя фазы. Опс.
треба було просто танкувати лучом. І все. Мені комфортно. Мені подобається те, що я зробив. Зараз. Повеличення пошкодження у цвіках, це прям велика розниця в почуванні. Там чекать? Так. Ну, в любом выпадку варто разобраться, что можно робить, а что нельзя. Блин, шарики. Пятые шарики. Я зараз же удар. Блин, не продолбал я ще. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай, як же дренно. Ось і все. Усе дренно було зроблено. Ну, я скажу одно, мы зараз стабільно доходим до фази, на якой у нас проблемы, і гэта важно. Типу, каб навучацца, лепей рабіць як мага больш кароткі цикл паміж паўтарэннем. А калі у тебе складана, калі у тебе не атрымліваецца стабільна доходзіць до фазы, на якой у тебе рэальная праблема, вось, то ты павольней вучышся. Мы зараз... Блин, у меня не было магчымасці. Зараз я яшчэ даволі хутка дабіраюся да гэтай фазы, гэта кайфова. Я нават не буду зараз спыняцца, просто буду працягваць яго біць. Танец. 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 Оп. А коли на гэта робіць, зараз ён у фазу пойдзе. Так? Не пайшоў. Дзіўна. Я чакаў, што пойдзе. Ось зараз пойде. Зараз максимально бустим його по законах. Блін, не зауважу. За свого ж закону не бачу часу речі. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Один удар мені застався. Ну, жить. Шарики. Шарик. Клятые шарики. Ну так, на полем білд добре виглядає. Мені подається, що у мене так само був білд, коли я просто фейсом танкував до Хорнет. Ну, по сутності, я танкую спеціальним гэта саме толькі атаку, якая плюецца, але на гэта сам полы рыцары не складаны быў нават калі мы ў першы раз да яго прыйшлі, калі мы арыгінальную канцоўку атрымалі. Вось. Я просто хутчэй нават сваю уважлівасць рассейваю трохі на полым, таму што ён не важны зараз. Я павінен падрыхтавацца на гэтага самага на зянне. Ой, зачапіўся. Блин. Потому что реальное выпробование будет как раз таки на зяне. Зараз простей протанковать. Хорнет. Давай. Зараз бы не уйшоў яшчэ ў канцоўку. Так, телепортуйся сюда, калі ласка. Такой. Оп. Шарик. Ляты шарик. Оп. Телепортуй сюда. Дякую, Олег. Ёсць. Поўнае здароўе, нічога не згублена. Зараз будзе плюс-мінус нармальная спроба. Мы зараз даволі чыста мы самы чысты праход зараз зрабілі на апошнюю фазу. Я спадзяюся, гэта апошняя фаза. Божукна. Як жа я спадзяюся, што гэта апошняя фаза.
Ой, блин, шарики, клятые шарики. Блин, як я их ненавижу, а? Чат. Что за угодно, только не клятые шарики. Не, ну гэта неблагая. Зараз мы стабільна прыходзім да гэтай фазы. Прям я не памятаю, калі мы дзесьці померлі раней, уже апошні некалькі траяў. Так што застаецца толькі вучыць апошнюю фазу, калі навучымся яе рабіць. Пераможам. Кардалёны шарики, так, клятые шарики. Я реально, это адзіная здольнасць, просто проти якой я не ведаю, як нормально себе паводзіць. Гэта ты зараз спінай парыраваў, ты ачмурэў? Полы рыцар. А ну, руки длинные у яго. Я рывок не забил. Да ты задёбал? А ты можешь сысти отсюда, а? Просто максимально пробиваем его по пошкоджению. Ой. Давай, уже у фазу. Час у фазу. Малычин. Упс. Подбывается. Блин, противобана заклен. Так шкода. Ай-яй-яй, як же ж незручно зараз было, а? Не, я мне падаецца не могу ўсё ж таки шарики разбивать, ніяка лухта. Я зараз паспрабаваў просто парыраваць шарик. Так, лечимся на все, что есть. Ну ладно, один покинем себе, как стрельнуть один раз. Сенсу у него просто лечиться больше. Вот у меня все равно шансов не дадут таких. О, блин, я думал это... А, ё-моё. Я думал, меня там не залечить все ж таки. Так, каменчики. Навошта я скокнуў зараз? Вось навошта мне гэта было патрэбна. Карацей, калі пра мяне робіць, трэба быць максімальна асцярожным, таму што мне падаецца, я ўсё ж такі гэта не самы ўдалы момант, каб яго дапэсіць. Самы зручны момант я пакуль нават і не знайшоў. Шарики толькі тады, калі ты маеш магчымасць проста танчыць гэтыя шарики. То бок, ну, ты па сутнасці зверху наскокваеш на яго і шмат разоў б'еш. Тады можна шмат пашкоджанняў нанесці, але ўсе шарики прыйдуцца ў лыч. Гэта непрыемна. Так, падаецца, я не зразумела твои адносіны з шарикамі, толькі іх кастую. Ну, вось мне нешта не шчасце. Я думаю, гэта будзе адзін з тых выпадкаў, калі я буду просто спадзявацца, што мне я нагрынджу удалы мувсет, як калі ён удалая здольнасцю будзе карыстаць, каб мне прасцей было. Не ведаеш навошта? А навошта што? То есть на конт... Я, карацей, ну, я ж таксама, ну, я ж не... Это самое, я ж не железный. Ну, я ж таксама лаяўся і это самое. Просто, ну, не ведаю. Гульня адчуваецца справядлівай, ведаеце? Гэта вялікая розніца. Калі вы адчуваеце несправядлівасць, ёсць проста гульні складаныя, але яны складаныя з-за несправядлівасці сваёй. Калі табе проста не пакідаюць ніякай магчымасці гуляць. Вы як бы не гуляеце і не вырашаеце, ну, памылкі, якія вы робіце, яны не за вас здараюцца часта. Альбо з-за таго, што непрадказальнасць ворагаў, альбо штосьці яшчэ.
Ось так. Тут босы даволі прадказальныя. Самы складаны босс, на мой погляд, гэта Хорнет. Ні зяне, ні што-небудзь яшчэ. Хорнет самы складаны босс, таму што яна не мае паттерна. Яна спецыяльна так зроблена. Яна адчуваецца як рэальна складаны босс, нягледзячы на тое, што мы яе забілі, ну, за менш спроб, чым зянне. Таму на маё меркаванне яна складае. Мы яе забілі за нешта 10 спроб, по-моему. Ну, а каля таго. Танец. Ось. Што мне тут не падабаецца, што мяне раздражняе, гэта вось у Полага рыцаря ўжо скардзіўся гэта яго здольнасць, калі ён падае проста на зямлю. І ён такі, на табе, карацей, у лыч атрымаеш пашкоджанне проста ні за што. І вось гэта несправядліва. Вось гэта момант, калі ты адчуваеш, што, блін, камон, гэта магло проста не здарацца. Так. Ау. Ау. Я шмат згубіў уже здароўя. Ай-яй-яй-яй. Зараз, можа быць, не дабяромся да апошняй фазы. Так. Не дабраліся. А потом у нейкі момант ён без слоў проста выдаліць гульню. У мяне хутчэй бывае такое, што я не запускаю потом гульню. То бок, ну, мне няма такога асазнанага нейкага, што я такі проста, я жадаю заняцца чымсьці іншым, і я сыходжу. Мне з хорарамі так, я ўжо некалькі разоў расказваў. І не таму, што мне не падабаюцца, мне весела ў хорары, мне падабаюцца. Я пужаюся, я пужаюся, мне час часу хочацца папужацца. Але часта я, бывае, не скончыў іх да канца, таму што мне такі, блін, нешта хопіць, типу вось такога. Блин, можно было бить. Оу, Малю луч прилетел. Мне падабаецца гэта павелічаная моц, потому что па сутнасці... Ой, Полы рыцар увогуле забіваецца лёгка. Таму што я вось зараз скіпаю яго фазы. Тое, што я бы яшчэ пазмагаўся бы з ім, яно скарацілася па часе, таму што я больш пашкоджаны не ношу. Так, тут прасцей проста пратанчыць. Вось, пайшлі ў зянне. Ну, то ты робіш памылкі дзеля справядлівасці, ці боссу не зневажаць. Я ўсё яшчэ не сачу за твоёй думкай. Я, карацей, мне не падабаецца, калі босс несправядлівы. Вось гэта мне не падабаецца. Калі пра гэта гаворка. Ай-яй-яй, не ў той момант ухіліўся. А якая верагоднасць, што я магу адолець яго без неабходнасці выкарыстоўваць заклён на гэтай фазе і пакінуць заклёны на апошнюю фазу, каб буршнуць яго там? Як думаеце, чат, гэта адэкватнае рашэнне ці не? Просто апошнюю фазу можна было бы і вывучыць проста, мне падаецца. Пакуль гэта адзіны паттерн, які я знайшоў супраць шарыкаў. Так, лечымся на максімум, наколькі можам. Не бесцоўна апошнюю выкарыстоўваць, таму што па 2 пашкоджання ён наносіць, мне патрэбна двойкамі лечыць сваё здароўе. Пятыя шарыкі. Блін, адзін заявіўся проста літаральна на мне. Ай-яй-яй-яй-яй. Я рывок, калі што, збіраўся рабіць, каб вы разумелі, апошні момант, калі мяне збіраліся забіць, я збіраўся зрабіць рывок. Але гульня мне рывок не залічыла. Я позна яго зрабіў. Вось.
А так ёсць несправядлівыя босы. Ёсць несправядлівы босс, напрыклад, у Dark Souls. Ну, у кожным Dark Souls ёсць які-небудзь босс-босаў, які не зусім справядлівы. Ён адчуванне, што ён проста недапрацаваны. Ён не адчуваецца хорнет, калі адчуваецца, што яна, ну, тыпу, яна задумвалася, каб цябе падманваць, то бок там ёсць прыёмы для гэтага. А у Dark Soulsах бывае, ну, там іх не шмат, большасць боссаў Dark Soulsa справядлівыя вельмі. Ну, тыпу, яны прям максімальна справядлівыя. Гэта фішка, можна сказаць, серыі. Гэта вельмі круто. Што ён так задызайнены, але бываюць такія вось босы, якія трошкі нейкая лухта бывае. А яны маюць нейкія альбо дзіўны мувсет, альбо тваё праходжанне яго залежыць не ад таго, наколькі ты круты, а ад таго, якія здольнасці ён у гэты раз выкарыстае, таму што час часу некаторыя здольнасці проста забіваюць. Пры гэтым ёсць вялікая розніца ў дызайне Hollow Knight, так? Dark Souls, напрыклад, дызайнены такім чынам, што у прынцыпе, калі вы ходзіце і змагаецеся, яны, ну, стваральнікі гульні не могуць прадказаць, з чым вы прыйдзеце да боса. Таму што вы можете мець неўдалую зброю супраць яго, неўдалы білд. Ну, карацей, вы ж можете быць магам, а некаторыя босы, напрыклад, магу супер проста. Вось. Так што босы некаторыя, якія вам несправядлівыя, насамрэч яны максімальна простыя ў іншым білде. Вось. І то такая справа і атрымліваецца, што у Dark Souls немагчыма збалансаваць усіх босаў ідэальна, просто немагчыма. Ну, гэта просто не атрымаецца. Тут жа мы маем абмежаваную колькасць здольнасцяў, і дызайнерам нават вядома, з якімі здольнасцямі вы выйдзеце на якога боса. Блин, трэба было просто рывок выкарыстаць. Ау. Падзёбана заклён. Ау, не поспел. Не залечила. Я думал, я поспею, потому что я вельмі неудалым месцы был. Я хотел почакать, дать себе магчымасць трошки маны набіць на ім. Ну, не маны, души. Дрэнная стратегія была, трэба было просто лупіць. Я по крыху думаю пазбавіцца ад лаўкача, потому что лаўкач тут не патрэбны, мне падаецца. Лаўкач займае 2 слоты амулета. Я замест гэтага магу ўзяць сабе альбо дадатковыя душы, альбо што-небудзь яшчэ. Той жа гусь не спеў, дарэчы, мог быць карысным. Да ё-маё. Просто я выкарыстоўваю рывок максімальна асцярожна. Як вы заўважылі, я рывок амаль не карыстаю. Я выкарыстоўваю яго толькі тады, калі мне патрэбна задоджыць. Танец. Опс, зачапіўся. И земля. Так? Так. Блин. Пара законов только на полову пробила его. Не на полную моц. Клятые шарики. Оп. Блин. Ай-яй-яй. Я думал, лоукача можно прибирать. Я реально его не выкористовываю просто. Блин, зараз рывок мог забить. Так обидно. Просто шкода. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Блин. Давайте лоукача приберем. Возьмем что-нибудь больше корыстное. Нечто мне не отрымливается зараз у третью фазу вывести. Так.
Я так неудало там скарыстаўся здольнасцю, і ў выніку мне не засталося проста рыўка майго. Так, лаўкач можа сысці. Ён не патрэбны. Павялічвае здароўе ўлдара, дазваляючы вытрымліваць больш шкоды. А на колькі? Раз, два, три, 6, 7, 8, так? А на колькі больш? 8, і у нас становится раз, два, три, 6, 9, 10 на 2. 2 гэта дадатковы удар на апошняй фазе. Ёсць ли штосьці, што мы можам замяніць? У меня ёсць месца для 2 амулетаў, альбо 2 па адзінцы, альбо вось гэта, дарэчы, гэта можа быць карысная штука, трывалы панцыр. Мы маем айфрейм пасля пашкоджання на даўжэй. Альтэрнатыўна ёсць яшчэ штука. Можна скарыстацца вось гэтым замарочным дзіця, якое будзе пакрыху дамажыць. Просто дамаг там смешны, шчыра. Можна вярнуцца да спева з ткачоў, але ткачы там нічога асабіста не зробяць. Жывакроў, якая 2 дадае адзінкі, але гэта літаральна сэнс мне ад жывай крыві, калі я магу проста ўзяць звычайнае здароўе, якое я магу рэальна лячыць. То бок жывакроў бескарысна. Што яшчэ які ў нас ёсць? Больш душ, што не мой варыянт. Дарэчы, не, можа быць і мой варыянт. Калі я буду генераваць больш душ, больш законаў будзе ў мяне, каб скіпнуць да трэцяй... Не, ну трэцяя фаза, праблема не ў трэцяй фазе. Ну, праблема ў трэцяй фазе, але не пра тое. Пана паўшых. Пана паўшых. Блін, ну гэта на адном здароўі патрэбна быць. Панцыр Бальдура. Абараняе ўдара крэпкім панцырам падчас фокусавання душ. Ага. Гэта якраз таки, калі я лячуся. Бескарысна. Для майго варыянта. Мне падаецца, 2 дадатковых здароўя гэта самае аптымальнае. Вострая тень. Ці я выкарыстоўваю, гэта будзе хутчэй. Полага рыцара мы яшчэ хутчэй заб'ем. З вострай тенью мы заб'ем полага рыцара проста хутчэй. Астатняе гэта нічога нам не дасць. Ну, застаецца, у нас застаецца, па сутнасці, альбо 2 дадатковых здароўя, альбо доўгі цвік. Альбо душы яшчэ. Ну, па тыпу большая генерацыя душ. Я возьму 2 дадатковых здароўя. Пробуем з ім. Блин, зяне, конечно, за 20 гадзін гэта будзе жорстка. Ну, я не буду рабіць гэтага выпрабавання, потому что занадта складана, мне падаецца. Але там есть такая штука, што зрабіць гульню на 100%, 100% праходжанне. Так. Так. 100% праходжання за 20 гадзін, каб вы разумелі. Вось такое выпрабаванне. Я просто полностью сконцентраваўся на тому, што босс робіць. Ёсць яшчэ проста прайсці гульню за 5 гадзін. Я думаю, што 5 гадзін, в прынцыпе, рэалістычная штука. Я хацелася бы зрабіць, але я зараз гляджу просто, ну, я гляджу агулам, што мы паспяваем, што не паспяваем па гульнях. Я думаю, што я не паспею, калі тут просто не вельмі чакана уціснула сям'ю. Тарики клятые.
есть, разбили. Довольно шмат здоровья у нас. Нормально трималося. Клятый шарик. Клятые шарики. Як же я вас ненавижу. Ай-яй-яй. А моли все здоровье только на шарики сошло. Блин. Клятые шарики. Нічого, нічого. Ми дадим ради. Раніше пізней. Амаль. Пробились. Дозяние. По краху лепи отмыливается. Блин, ось тут можно было рывок спокойно просто. Блин. Ненавиджу. Мне падаецца, мне патрэбна ўсё ж таки рывок карыстаць вось в таких выпадках. До речі, отсутність толкача я навіть не зауважив. Зараз лечимся. Это можно было бы, конечно, на заклёны себе покинуть. Все. Потому что заклёны реально больше за все дамажить. Мои основные пошкоджения, які я наносив, я якраз таки за заклёны. Не. Упал так неудало. О, блин. Это я, конечно, не удало. До речі, устойливое тело может быть корыстным. Устойливое тело могло бы быть корыстным тут, потому что конкретно на апошній фазе. Потому что, коли я б'ю збоку, ён мяне адштурхоўвае трошки назад, а мне не хотелось бы, каб мяне нават крыху адштурхоўвалі, калі у меня платформинг и босс. Что, до речі, у мяне ёсць здароўе дапамагае. У мяне больш запас здароўя, больш запасу памылак, я больш чаго магу навучыцца, пакуль я б'юся з босам. Гэта добра. Лаўкач цудоўная была абмен. Мне падабаецца тое, што я памяняўся. Скажальнік магі, няхай гэта ўсё застаецца. Мне падаецца ідэальны білд, насамрэч. Прям тое, што патрэбна для гэтай мэты. Я даволі пазітыўна на гэта гляджу. У прынцыпе, з любым білдом можна яго завіць, просто гэта залежыць ад складанасці. Я зараз спрабую сабе максімальна аслабіць ворага, зрабіць яго як мага простым, каб прайсці. Оп. Цікава, полурыцар ужо нават як босс не ўспрымаецца. Так просто фаза. Максімальны адпачынак перад зяннем.
Ульяновець. І зараз я на фазу йде. Потому что мне паркур не до холеры. Я не ушел. Там литерально 8. Подшивание просто литерально 1-2 удара. Зараз, короче, мы берем, накидываем максимально заклёнами. Там 3 заклёна я здесь поспеваю, початку, в зависимости от того, что он собирается кастовать. А, шарики. Ну, я думаю, что же он еще будет кастовать первым. Это шарики. О, блин, не вдало заклёна я скористал. А ты можешь у центра привести Калиласка? О, не зауважу. Ну, буде у нас 2 удари дозволено. Може бути, все ж таки більш душ і поспробувати його бити. Просто заклянами. О, ні, тут кінкляти шарики. О! Давай куда-нибудь сюда, а? Не, там справа вирішив бути. Ай-яй-яй, зачепився. А. Где ты там? А где он? Это что за холера? Еще одна фаза? Воу. Во будешь когда? Зараз померти, а? Потому что мне подается это... Финал. Концовочка. Чат. Это концовочка. Это что за холера? О, это еще... Это полурыцарь? Это душа полурыцаря, не? Мы разом. А что, коли я не буду атаковать? А что, коли я зараз буду просто чекать, чат? Только не кажите мне, что зараз ресетнется босс просто полностью. Я специально ничего не натискаю. Мне просто цікаво. До речі, зауважте, у полога рицаря його душа, яна якраз таки з такою трещиною. Ось, я там бачено, що його, это самое, расколено есть. У його души. Ну что, давайте, концовочка, поехали. А, это не конец.
віншую з канцовачкай. Ідеальны рейд. Просто ідеальны. Я вітаю вас усіх. Мы толькі што атрымалі тру канцовачку на Hollow Knight, перамаглі зяння. Саме, ну, я не ведаю, ці самае гэта складанае ў гульне. Але я скажу, што мы на яго патрацілі больш за ўсё трайў, мне падаецца. Больш толькі, можа быць, мы Колізей дзяўблі. І тое мы Колізей не дарабілі яшчэ. У нас, па сутнасці, контент дадатковы, пра які я ведаю, чат. Гэта насіць кветку, напрыклад. Мы можам зрабіць Колізей, мы можам перамагчы Грыма. І падаецца ўсё. Можа быць, штосьці яшчэ, што я забыўся, але па сутнасці дадатковага контенту нават не шмат засталося. Трэба нават шукаць, што мы яшчэ не дарабілі. І то Грым, гэта DLC. Ну, клятыя шарыкі. Ну, шарыкі прям адзіная здольнасць, супраць якой у мяне не было багі яшчэ? Багі? У сэнсе, што? Пра каго? Пра каго гаворка? Дык вось, што я хацеў сказаць? Наконт шарыкаў. Шарыкі у нас... Шарыкі была проста здольнасцю, падчас якой я павінен толькі ўхіляцца, і мне амаль няма магчымасці атакаваць. Вось за гэта мне шарыкі не падабаюцца. Ось, таму што мне няма нейкага стабільнага спосаба, як іх абыходзіць. Не зусім. Карацей, мне не падабалася, што я не магу атакаваць у гэты момант, і ў мяне няма ніякага спосаба іх абыходзіць, то бок стабільнага, які я кожны раз бы рабіў. Бога-шукательніцу знайсці патрэбна. Гэта такая. Ну вось, наконт контента дадатковага, пра які я нічога не ведаю. Ось, ну віншуй нас. Віншуй. Як мінімум, зараз я магу сказаць дакладна, што я гульню прайшоў. Ось прям я прайшоў, я не ўвесь дадатковы контент зрабіў, але я прайшоў. Гэта я магу дакладна сказаць. Выдатная праца ў дасягненні такіх высот. Вы вытрымалі і выйшлі з трыумфам. Спадзяемся, вам спадабаўся свет Hollow Knight. Хутка сустрэнемся на шляху далей. Завершенасць гульні 94% мы скончылі. 53 гадзіны можна смела, спакойна выкідваць 4-5 гадзін. Я нават калі падлічваў проста па стрымах, я паглядзеў, што рэальна там проста часу, калі я ў захаванні проста пакідаў гульню, 10-4 гадзіны накапілася, калі я не гуляў яе актыўна. Там доўгі а-ля Колізей. Шлях болю, чат. Шлях болю у нас ёсць яшчэ. У нас ёсць, што весела пабавіць час. Шлях болю я абавязкова буду праходзіць. Добрага настрою, пайшоў пацець. Добрага табе дня, дзед Максим. Дзякуй вялікі за рэйд, дзякуй вялікі, што падтрымліваеш. Тады, глядзіце, калі мы зрабілі гэта, давайте, можа, Грыма тады. Зараз пад Грымам будзем свой білд рабіць. Таму што там ён... Грыма, дарэчы, я думаю, лянотны білд там на ім працуе. Ён не такі хуткі, як... Ён не так шмат лётае, як лётае гэты... Зянне. У Зянне, па сутнасці, поўнасцю прыбраўся лянотны білд, таму што ён не працуе. Ну, просто не працуе на ім. Так, што я заўважыў? У нас была адна спроба на Грыме, так? Альбо там дзве. Што я заўважыў? Для заклёнаў я пакуль не знайшоў часу, так што пакуль заклёны мы адмяняем, хаця мне хацелася б заклёнамі яго паспрабаваць. Мы возьмем самае неабходнае. Нам бы пакуль павучыць яго. Давайте лянотны білд зробім. Хуткае лячэнне, таму што я не ведаю боса яшчэ. Я не ведаю, калі там ад яго можна ўхіляцца, калі не. Я паспрабую у лячэнне сабрацца. І нават выгляд ун возьму сабе. І апошняе, што я магу сабе ўпіхнуць, гэта лаўкач. Лаўкач мне спатрэбіцца, і гусь не спеў. Гэта білд максімальна на лячэнне і генерацыю проста душ. Вось і ўсё. Ніякага прыкалдэса.
І перед тим, як ми пойдемо на Грима, я думаю, я все ж таки набуду гэты 2 амулеты. Просто так. Просто таму што. Чаму? Ды таму. Я нават магу ўсё ў яго набыць. Просто каб не вяртацца, не клапаціцца пра гэта ўсё. У нас маска будзе кавалак. Вось. Але там яшчэ 3 кавалкі патрэбна знайсці, каб сабраць яе поўнасцю. Ну што скажаш? О, ён яшчэ скепак маскі мае. То бок, слухайце, а можа быць я поўнасцю маску ў яго магу сабраць? Просто я не ўпэўнены, што я прям прапусціў дзесьці шмат кавалкаў. Ну добра, 1500 добра, я наступнае 1500 у яго кіну. А, мне ж патрэбна прыйсці... Блін, я зразумеў, не атрымаецца білд. Мне патрэбна абавязкова з амулетикам прыйсці да яго. Так, трэба білд трошки перарабіць. На 2 ячейкі штосьці выкінуць прыйдзецца. Давайте выгляд ун прыбяром. Я возьму... Вось якраз таки то, што ён патрабуе. О, давайте бягуну, я просто погляджу зараз. А, у сэнсе. А чаму ён то ёсць, то няма? Я то магу бегаць, то не магу. Нарэчы, прыемна бегаць. А, ён, тыпу, бег таксама перезараджаецца, альбо што? Альбо што? Я не разумею. Зразумеў, я ў горадзе не магу бегаць. Так-то я магу бегаць заўсёды. О, я не абавязкова павінен рывок рабіць. Добра, бег даволі прыемная штука. Для даследавання. А яшчэ ўсе амулеты можна сабраць і паказаць іх салюбрыя. Такі салюбра? Но у мяне пакуль жа няма іх, там нават і не пахне. Вітаю з падарамі. Вітаначкі, вітаначкі. Мы сёння, можна павіншаваць нас, мы сёння прайшлі апошняга боса, мы па сутнасці атрымалі трушную канцоўку, і у нас выканана 94% гульні са 112%. А дзе ён? А, вось ён будзе з'яўляцца. Робім зараз DLC-шечку. Босса з DLC. Трэба вучыць яго атакі. Бо я не ведаю, калі яго можна біць, калі нельга. Ага, і ён яшчэ рыхковані такі можа рабіць. О, я ведаю, якая штука для яго будзе файнай. Яшчэ. Блін, а чаму я... Я, можа, не бачу там атакі адной яго. Вось гэта. Так, я зразумеў, там ёсць яшчэ адна атака, калі ён прызямляецца. Трэба навучыцца ухіляцца ад яго атак, таму што атакі непрыемныя. Ружовы вусень такі, які заўсёды смяецца. А, зразумеў. Але мне не хапае ж... Ну, я павінен яшчэ там падзяўбацца. Мне не хапае некалькі амулетаў. Зараз, дарэчы, калі паглядзець. У мяне не хапае 4 амулетаў. Адзін амулет я магу вярнуць сабе, калі накаплю 9000 геа. Павучкі парушаюць традыцыі Грыма і злуюць яго. То бок лепей не браць павучкоў? Гэта тыпу ускладняе задачу? Просто мне падаецца, яго трошкі іншы мувсет зараз. Мне падаецца, дадатковую атаку робіць у 2 здольнасцях, як мінімум.
гэта не сабралося яшчэ. Ай. До речі, я не знайшов моменту, коли я можу лячитися. Прям не бачу абсолютно. Мне падаецца, гэта будзе як з зяннем, у мяне просто не будзе моменту палячыцца. Таму трэба іншы білд збіраць просто. Альбо вось тут. А, між фазами яшчэ ёсць момент. Упс, зачепився. Давай, чел. До речі, тут можна було б вусінням лячитися, коли б у мене був вусінь. Вусіння просто нема. О, мені падаецца, у гэты момант мне патрэбна яго біць, не? Я просто лячуся там у той момант, але такое адчуванне, што гэта момант у фазе, калі я магу біць яго. Такое адчуванне, конечно. Просто адчуванне. Перамог? Альбо яшчэ будзе. Так, павучкі парушаюць традыцыі грыму і злуюць яго. Не, бяры, просто яны атакуюць яго да пачатку, а зараз ты... Так, павучкафоб. Ну, ён робіць паклон на пачатку, калі ты не чакаеш яго, і ён злуецца. Зразумеў, я не стылёва яго перамог. Блін, клятыя павучкі, калі б я мог іх прытрымаць, тыпу выключыць, я бы абавязкова паклон зрабіў, каб я ведаў, што гэта, ну, штука такая ёсць. Браво, мой сябар. Пачуй, як натоўп пляскоча табе. Яны не бачылі такога выступу ўжо даўно. Паглядзі, наша дзіця вырасла, выкаванае і закалёнае ў спякоце нашага танца. Пад вамі двума ляжыць яшчэ шмат трагедый і трыумфаў, якія вы пройдзеце разам, я ўпэўнены. І наш рытуал падыходзіць да свайго канца. Працягнеш збіраць полымя, нагледзячы на відавочны шлях, які яно нам паказвае. Нашыя пунцовыя вочы будуць уважліва назіраць за табою, сябра. Зразумеў. Ён мне вярнуў. Ідзі ў цемру, збяры апошнія згасаючыя вуглі гэтага каралеўства. Тады вяртайся да мяне, і мы скончым наш танец. Які кайфовы, а? Грандыёзнае выступленне. Штосьці выпало. Слот амулетаў. Блін, проста слоты амулетаў такая важная штука. Яны настолькі узмацняюць мяне, што гэта прям важна. Невыхаваны падлетак з невыхаванымі гадаванцамі. Ну, гэта трошкі ёсць такое, так. Ну, зараз гэтая хренька становіцца мацней, я так разумею, будзе цікавей далей, то бок яна будзе ўсё мацней і мацней, мы можам нешта рабіць яшчэ. Дарэчы, толькі перамога над гэтым чэлам дала 3% яшчэ завяршэння гульні. Змрочнае дзіця. Яго апранаюць тых, хто прымае ўдзел у рытуале змрочнай трупы. Волдар павінен шукаць братоў змроку і збіраць іх полымя. Несабранае полымя будзе адзначана на мапе. Добра.
Добро, добро, добро. Давайте, раз уж мы даследаваннямі займаемся, то я возьму вось гэты бег, які дзе ён там у нас быў. Я забыўся, як ён выглядае. А, вось он, бягун, каб мы хутчэй перасоўваліся. Возьму сабе незломную моц, таму што яна не ламаецца, чаму бы не. І мне спатрэбіцца компас і геа. Вось гэта мой мінімум. Просто каб хутчэй гэта рабіць. На 3 яшчэ што-небудзь ёсць, але мне 3 нічога не патрэбна. Давайте вось гэта яшчэ больш цвіком. Блін, мне яшчэ новы з новым слотом і яшчэ больш месца. Ачмуряць просто. Так, полымя зараз пазбіраць. Збіраем полымя, плюс наверх полымя яшчэ будзем збіраць гэтыя. О, іх 4? Чакайце, чаму іх 4? У мяне ж там слоты толькі для 3. Блін, а якія бліжэйшыя? Мне падаецца, у далёкую вёску прасцей за ўсё адправіць, таму што там на рагачы можна прыехаць. Я просто ожидаю яшчэ геа пазбіраць па дарозе, то бок па сумнасці падарожнічаць і геа збіраць і полымя. Зараз можна і на арэнку. А гэтая штука ўжо палепшаная, альбо яе можна яшчэ палепшыць? Ну вось гэтая хренька, якая я атрымліваю. Яна ж яшчэ мацней можа стаць, я так разумею. Я просто калі ён дасць мне яшчэ адзін слот на фоне люцак. Калі ён дасць мне яшчэ адзін слот амулетаў, я там думаю арэнку я просто разнясу са сваімі білдамі. Так, дзесьці тут. Я думаю, яна не тут, я думаю, яна ўнутры дзесьці будзе. Вось у гэтых будынках. Не, не тут. Ладно. Там вышэй няма нічого. Опанькі. Ты прыйшоў. Полымя, якое я назбіраў на па гэтым мёртвым каралеўстве. Ты збярэш яго для маэстра, для яго апошняга акту. Рытуал зноў прайграваецца. Ладно. Падобны да ноту гэтай старой песні. Ты і я. Бясконцая падобная песня аб ахвярнасці, прыгону, дзеля рытуала, дзеля трупы, дзеля маэстра. Нават гэта дзіця нарадзілася ў нябачных кайданах. Так мы і служым, так заўсёды было. Што? Возьми тады полымя, калі ты прыйшоў за ім. Ты просто мне яго даш? Ладно. Гатова, але ўсё ж. Не выпадкова мы сустрэюся тут, у самых цёмных, самых далёкіх краях свету, дзе пунцовыя вочы маэстра не бачаць нас. Спеў, які не мае канца, гэта нават не спеў. Ты прымаеш удзел у рытуале, але я адчуваю, што ў цябе няма сапраўднага пана. Гэта так? Мабыць, разам мы здольныя прагнаць гэта бледнае полымя і дазволіць гэтаму мёртваму каралеўству спачыць у міры. Калі жадаеш сцішыць бясконцы спеў, сустрэнь мяне ў яго пачатку. Але калі вернешся да маэстра і скончыш рытуал, пакуль робіш гэта без сумнення, у мяне не будзе ненавісці да цябе. Пачакайце-ка. Што яшчэ раз? Сустрэцца дзе? Сустрэй мяне там, дзе ён пачаўся. Калі ласка, чат, мне патрэбна дапамога і тлумачэнне, таму што... Ой, блин, я ўніз упаў. Я трохі не разумею, што калі я рэальна прырву... Ну, то бок, я зараз выконваю рытуал, а ў мяне ёсць магчымасць яго не выканаць і пайсці туды, дзе ўсё пачалося, то бок там, дзе я выклікаў яго. Так? У чым розніца, хто ведае? Што гэта дае і што я магу рабіць? Таму што я не... Ну, гэта не прынцыпова, я так разумею, тут выбар стаіць перада мной. Рабіць рытуал альбо не рабіць. Калі вы ведаеце, калі ласка падзяліцеся, калі не, то я зараз палезу ў Google. Так. 2 канцоўкі. А я магу абедзве выканаць? Так, ну давайте тады, калі не ўпэўнена. Так, грім. А можна ритуал? Не, ритуал.
Не шукае. Грім тады просто. Так. Так, лор рассказывается, гэта я пакуль не буду глядзець спецыяльна. Пасля таго, як бераеце трэці набор полымя, гэта вось ён ёсць. Гріма можна знайсці, як ён спіць у сваіх пакоях. Яны гатовы, каб мы выкарысталі цвікмар і ўвайшлі ў кашмарную эту самую у цемру, карацей. Калі паспяхова забіць караля кашмараў, рытуал будзе скончаны, і трупа пакідае Хэллоунест перад тым, як рыцар абуджаецца, то бок знікне. Трупа таксама знікае, калі рыцар дапамагае Бруму выгнаць іх, бэніш, па сутнасці, ну так, выгнаць іх замест таго, каб сустракацца з каралём. Добра, Брум. Чытаем пра Брума. Так. Пасля таго, як Грім быў пераможаны, Бром з'яўляецца ў далёкай вёсцы, дзе дае рыцару полымя, калі ў іх няма ўжо 3 полымя. Пасля гэтага ён прапануе дапамагчы рыцару знішчыць, ну, гэтую групу. Бэніш, ну, не знішчыць, а выгнаць яе. Калі рыцар выканае замест гэтага рытуал, ён патлумачыць, што ён з гэтага, ну, на нас не злуецца. Пасля гэтага яго можна знайсці ў пакоі, дзе мы выклікалі іх скрозь, ну, там ліхтарак мы скарысталі, і вось там ён і ёсць, так і думаў. Так, калі знішчыць гэтую групу, Брум знікае. У Брудмуце з'яўляецца жук з амнезіяй па імені Нім, які вельмі яго нагадвае. Карацей, толькі адно альбо другое. Але ў адным варыянце мы выганяем групу, я так разумею, проста размаўляем з ім. А у іншым варыянце мы змагаемся з босам. Я абіраю варыянт з босам, проста таму, што, на мой погляд, гэта больш контента, чым рэпліка адна нейкая. Таму будзем збіраць полымя. Я так разумею, што мацней гэтая лётаючая хрэнька не стане. Я так разумею. Давайте я пагляджу, як амулетик наш, як он называется? Змрочное дитя, так? Grim Child, что это все? Grim Child. Grim Child. Другая фаза и третья фаза. 4-я фаза есть. Есть далей яшчэ. Ага, у 4-й фазе забраць разам 9 полымя і перамагчы караля. Пашкоджанне будзе. Дагэтуль папярэдняя версія мела 5 пашкоджанняў за выстрэл. Зараз ён мае 8 пашкоджанняў, і калі ён поўнасцю ператварыцца, ён будзе 11 мець пашкоджанняў за выстрэл. Я думаю, я у 11 яго пераганю. Дарэчы, для параўнання трэба паглядзець, колькі наш цвік наносіць. Раз ужо мы карыстаемся вікі, давайте зразумеем прыкладна ацэнкі, што з чым параўноўваецца. Нейл. Наш цвік зараз наносіць 21 пашкоджанняў за удар, каб вы разумелі. То бок самае лепшае пашкоджанне, якое мы можам атрымаць, яно ўсё роўна ў 2 разы слабей за наш цвік. А павучкі, дарэчы, ткачы яны, як яны будуць па-ангельскі, цікава. Віверс. Віверсонг ёсць такая штука. Гэта яно. Колькі яны пашкоджанне наносіць? 3 пашкоджання за удар. Ну, за таго, што яны маленькія, іх даволі шмат. Ну, то бок іх 3 штукі, якія могуць адзін за адным наносіць пашкоджанні, так што гэта, ў прынцыпе, няблага. Так, давайте тады полымя далей збіраць. Я збіраўся у сады каралевы адправіць. Ой, блин, не тое. Не тое. Не ў сады каралевы, там вакзал каралевы патрэбна.
Вось он, вакзал каралевы. Як жа прыемна бегаць. Ну, тыпу, шчыра не хапала вось гэтай мабільнасці трохі, тому што інакш займае часу шмат. Так, дзе мы? Вышэй патрэбна. Таму што яно не тое, каб шмат робіць, ну, вось гэты бег, але гэта я менш разоў магу карыстацца рыўком. Это значит, что у меня палец просто отпочне больше. Вось і ўсё. Потому что не вельмі зручна, гэта то, што я бясконцы рывок это карыстаю. Так, здесь кудысьці ўніз. Праз правы бок. Блин, я не ведаю, як мне 9000 гэтае накопіць. Так, сюды ўлева. Прям с колдана буду собрать. От калі я ўсё забіраю, ну, усіх забіваю, кого стракаю, гэта прям не аб чым. Так, это ёсць полумя яшчэ ніжэй? Так, яшчэ ніжэй. Так. Полумя 10 тут павінна быць. Я, можа быць, яго нават прапусціў зараз. Не прапусціў? А, вось ён. Дзе ты там? Оу, зразумеў. Полумя. Это плюс-минус нават сур'ёзна яшчэ. Ну, типу, не прям простенькі. Оу, яшчэ застаецца полумя ззаду. Зразумеў. Гэта чел не просто. О, я даволі далёка яшчэ. Нормально так далёка. А няма больш блізкай лаўкі? Не, няма. Гэта мне прыйдзецца нешта нават больш карысна збіраць. Карысна, цяжкі выпад таксама карысныя. Бягуна можна пазбавіцца, гузнеспева таксама можна пазбавіцца. Давайте моц заклёна падвысім. І мне патрэбна... Я вось цяжкі выпад гэта прыбяру. Лепей камень шамана. Ну няхай гузнеспеў будзе. Вось такая камбінацыя. Так, сёння мы я гляджу на гадзіннік, так? Мы хутчэй за ўсё ведаеце, што мы проста полумем пазаймаемся, шлях болю застанецца на наступны раз. Наконт заўтра я не ўпэўнены, што мы будзем гуляць у Hollow Knight. Магчыма, будзем сядзець і выпраўляць гэты самы
Калі будуць праблемы з перакладам у дыскерізм, трэба выправіць пераклад. Таму гэтым будзем асноўна чым займацца, калі нешта пойдзе не так. А, левей. Гэта страляючы, дарэчы, прям незаўважна яго. Калі ўсё пойдзе так, то я буду толькі займацца польскай сёння ўвечары. Гэта значыць, што цудоўна, у мяне сёння будзе проста вечар, які магу спакойна заняткамі сваімі займацца. Вось. А пасля... заўтра тады будзе ў нас шлях болю. Ну, гэта выпадак, калі ўсё так пойдзе. Калі ўсё добра. Я же ўзяў сабе паляпшэнне заклёна. Правильно? Таму што спасобнасці заклёнам мне вось гэтых чалаў лётаючых прасцей за ўсё біць. Так, ён там дзесьці ўнізе, правильно? Можа быць яшчэ ніжэй. Усё ж такі ніжэй падаецца. Где моя душа? Блин, ну душу хоть собрал. Не ударил. Ой. Блин, парыраванне мне не даюцца з ім. Чамусьці з мелкім было прасцей. У гэтага я не яго бокс. Ну, коллижн бокс, не вельмі разумею, дзе ў яго. Можна ўзяць сабе доўгі цвік, каб было прасцей парыраваць. Мне падаецца, гэта будзе больш карысна. Заклёнчыкамі біць таксама падабаецца. Так. Збіраючы рой пакінем. Нязломная моц патрэбна нам. Блин, нет, збіраючы рой не настолькі патрэбны. Шчыра, прям... Ось, доўгі цвік. І можна дацягнуцца тады да яго. Просто таму, што парыраваць прасцей, калі ў цябе дыстанцыя атакі больш. Чакайце. А, гэта туды ведзе. Нам патрэбна накапіць 1500 і тады мы можам сабе набыць яшчэ адзін кавалак маскі. Просто 1500 гэта даволі шмат, калі не фарміць. Так. Упс. Там мелкага не заўважыў. Нам управа. О, мару атрымалі. Я не разумею трошки, як з марамі працую. Мне падаецца, яно даволі нестабільна неяк. То бок, мы час ад часу, калі забіваем ворага, мы атрымліваем сабе яго мару. Просто так. Не ведаю. Па нейкаму рандому. Так. Сюды. Не? Не сюды. Так. Так, сюда.
Альбо я заблукал. Не заблукал, все нормально. Некі жарт просто вось гэты ворагі ўсе і вось гэта плюс-мінус яшчэ сур'ёзна. Астатнія там па 5 ге даюць просто не аб чым. Я нават не ўпэўнены, што гэта хоць чым-небудзь карысна мне. Магчыма, я просто час губляю. Упс. Давай шукаць яшчэ адзін банк. Ну мне з банкам спадабалася, калі мне грошыкі вярнулі. Просто што не будзе ўжо другога банка. Гэта ўсё? Я не магу укладваць і павялічваць колькасць сваіх я так разумею. Набіць, што ли, сабе душы? А давайте душы наб'ем сабе. Зараз ворогу просто пошукаю. Праблема ў тым, што з-за таго, што іранічная штука. Чым больш мяне пашкоджанняў, тым менш я магу удараў цалком зрабіць, тым менш душ я атрымліваю ў выніку. Вельмі іранічна атрымліваецца. Навучыцца бы парыраваць гэтых чалаў будзе нармальна. Блин, не парировал зусім. І два пошкодження, до речі, на нас. Ой, блин, не заложил. Просто парирование это мой основной... А, блин, я забываю, что можно до их подвести. Я что туплю. Ось так я забываю, что могу робить. Нормально. Ёсць полымя. Трэба вяртацца. Блин, цвіком душ трэба карыстацца, потому что мне будзе закидывать просто прям незручнае месца. Мне патрэбна вярнуцца назад до станцыі Рагачоў. І гэта наверх. Тады трэба шукаць курсы, як павялічыць ваши ге. Мне падаецца, у інстаграме павінны быць спецыялісты па гэтаму, якія раскажуць вам, як быць суперпаспяховымі, як аптымізаваць ваше жыццё, як пачаць яшчэ аптымізаваць не толькі ваше жыццё, аптымізаваць тое, што вам не патрэбна аптымізаваць, каб вы канчаткова ляснуліся і выгарэлі. Вось такая хрень. Усё толькі для таго, каб больш ге зарабіць. Ось у чым праблема наконт набівання душ. Так, з ге пытанняў няма, просто ты падыходзіш да чэла і ўсё, і мінус. Мне падаецца, нават душ ніякіх не зарабіў за удар гэты. Ось сюды падаецца, так? Яшчэ 2 душы. Да я не ў той бок б'ю. Так, я там, дзе патрэбна. Не, я занадта далёка адышоў. Блин, можа быць забіць і пайсці просто сваім шляхам? Давайте пойдем просто на своих двоих. Як аптымізаваць ваши курсы? Так, як аптымізаваць ваши курсы? Дарэчы, ну, такое ж ёсць. Типа, ёсць тыя, хто
Ваші курси по заробку грошей, ви бачите, яны не вельмі эфектыўныя. Давайте я покажу вам паспяховы поспех, як гэтыя курсы аптымізаваць. Аптымізацыя. Ляснуцца можна. Не, ну камусьці нармальна, а камусьці гэта падабаецца. Але калі падабаецца, я думаю, нейкія асабістыя там гэтыя курсы не вельмі патрэбны. Там чалавек сам разбярэцца. Вось тут ужо, блин, хочется сабраць сабе нейкі білд, пры якім я буду зарабляць сабе геа па дарозе, але пры гэтым не вельмі канцэнтруючыся на гэта. Мне падабаецца вельмі прадмет, які збірае за мяне геа, таму, можа быць, я ўсё ж такі нешта замяню. Вось там унізе ёсць лаўка, на якой мы дакладна сядзем. Як аптымізаваць прагляд стрымоў билд-твічу. Так, вось такое. Ідэальна просто, по-моему, тлумачыць увогуле большасць курсаў гэтых. Типу, як зрабіць ваш адпачынак максімальна хуткім? Ну там вось такое. Як мага хутчэй адпачываць? А то я адпачываць не паспяваю, мне патрэбна вельмі хутка адпачываць. Вось такія грэні вы можете начытацца. Потом наслухаешься гэтых людзей, і потом такі, нешта я ні халеры не адпачываю, ніколі. Я нават падчас адпачынку працую. Прынейка. Так, доўгі цвік я прыбяру, а зборшчык геа я дадам. Вось такая хрень прыкладна. Вось так зробім. Вось не спеў, няхай будзе са мною просто так. Ну так, по сутности я могу просто вниз. Рой крутая штука. Ось толькі яна паскарае мой фарм прям у некалькі разоў. Яно прям must have. Яшчэ ў ідэале, канешне, каб атрымаць сабе просто амулет, які больш геа дае мне. Просто за факт таго, што я бегаю. Ось, таму што тут пачынаецца тады хоць нейкі фарм, хоць штосьці падобнае на яго. Мне патрэбна. Давайте пастаўлю сюды. Не, там нормально, станцыя рагачоў будзе нармальна размешчана. Я магу альбо скрозь каналізацыю зараз прыйсці, альбо праз горад, там прасцей спусціцца будзе. Давайте праз горад. Мне падаецца, за мясцовых жыхароў мы больш грошкаў заробім. По дарозе. Ось за гэтых. Блин. Так. Блин. Ось так. Так. Это все насквозь мы проваливаемся. Есть. Десять тут будет, якраз таки. О, ведаеце что? На выпадок, калі мы... Ой, не, это амаль не то не зрабіў. Ось, поставим сюда телепорт на выпадок, калі мы помрем. Есть. Так. Перамог. Добра, яшчэ адзін застаўся. Трэці.
А дзе ён? А дзе ты знаходзішся-то? Я сабраў 3 полымя. Так, мне ж одно далі просто так. Так ладно, у мяне ёсць 3 полымя, я магу вяртацца ў Брудмут. Мы можам сустрэцца з каралём кашмараў, які я праспалерую сабе праз Вікіпедыю. Ну не Вікіпедыю, а Вікі гульні. Там унізе прасцей будзе. Так, там унізе прасцей будзе прабрацца. Зараз зробім. Так. У гэты бок і ўніз. Блин. Не ў той низ, можа быць. Не ў той низ. Вось у гэты низ. Так. І вось яна станцыя рыгачоў каля зямлі палаца. Дарэчы, шлях более зусім блізка. Мимо праходзіць будзем, літаральна. Не тое. Вось тут дзесьці. Уи, полетели. Давай, рогач. Так, вертаемся ў Брудмут. І зараз будем біць караля кошмараў гэтага. Я не думаю, што у нас прям хопіць часу на яго, калі ён будзе дастаткова складаным. А я думаю, што ён будзе складаным. Гэта, я так разумею, босс DLC. Так. Давайте тады. 100% хутчэй за ўсё прыйдзецца прывесці тут змрочнае дзіця, таму што трэба полымя прывесці, правильно? Мне спатрэбіцца нязломная моц, яна вельмі крутая. Падмацаваныя заклёны. І ў мяне ёсць месца на яшчэ адзін. Альбо можна лячэнне сабе разагнаць. Давайте праз лячэнне. Спрабуем зноў. Так. Можна сабе камбінацыю. Так, гэта хуткае лячэнне ў нас будзе і больш душ за удары. Іх вось не спеў яшчэ. Вось так. Па сутнасці цвік і ўсё, што ў нас будзе. Я ж не ведаю, як ён выглядае. Можа быць... Ладно, давайте паглядзім просто на гэтага босса. Мне, можа быць, гэта неправільны білд. Трэба глядзець, што ён робіць увогуле. Нас спусцілі глыбей. Які ён, а? Чырвоныя мары. Ну, я так разумею, чырвонымі вот этими значками азначаюцца якраз такі кашмары. Я быццам сэрца бухае. Якая ты хренатень, а? Король кошмаров Грим. Пакуль мувсет подобное. Шмат пашкоджанняў. І ён будзе балючым. Ён прям будзе дастаўчым. Адзінае, што ён у марах знаходзіцца, гэта плюс. Давайте зараз перазбяром. З таго, што я бачыў, пакуль павучкі будуць актуальнымі. Так, лётаючая хрэнька будзе актуальнай, таму што будзе часта, калі я не магу яго нармальна біць. А штосьці, што дамажыць, гэта лепей, чым тое, што нічога не дамажыць, правильно? Так. На лячэнне я не бачу, прям не бачу моманта, калі я магу лячыцца. Прям не існуе яго, мне падаецца. Зараз пытаў чалавека наконт грузінскай карты, і маё пытанне было, яна мультывалютная або УГ
замест гел. І ён такі, так, мой полый рыцарь. Так, нязломная моц. Цвік больш дамажыць. Пытанне, ці цвік мне ўвогуле тут спатрэбіцца, шчыра. Я думаю, шчыт мар можа быць карысным, дарэчы, нечакана. Той момант, калі ён можа быць карысненькім. Так. А што я тады магу ўзяць? У меня па сутнасці атрымліваецца ўзятыя 2, і гэта ў мяне будзе пашкоджанне ад прызыўных. Я магу сабе, ну, рэальна ў лячэнне сабрацца проста. Просто я не думаю, што ў мяне лячэнне будзе прям момант такі. Дадатковае здароўе яшчэ, вось такі паспрабуем. Білд, у якім я канцэнтруюся на лячэнні, па сутнасці. Просто выжыць. Гэта максімальна лінівы білд, які можна зрабіць, мне падаецца. Типу, мы трывалыя, але самі па сабе не атакуем, то бок за нас мелкія зробяць усё. Мне патрэбна яшчэ боса павучыць. Ад чаго там можна ухіляцца, дзе можна біць. Вось такое. Упс. Ага, ён полымя за сабой пакідае, зразумеў. Так. А я вусеня сабе ператварэнне ў вусеня браў амулетик, потому што мне такое адчуванне, калі я спрабаваў лячыцца, што не браў. Хутка лячэнне узяў. Ладно. Спрабуем яшчэ. Мае прызыўныя трошкі яго дамажаць, я сам магу трошкі дамажыць, але босс зусім непросты. Ён будзе вельмі хуткі і шмат рухацца. Это на той босс, на якім можам палупацца яшчэ. Плюс трэба зразумець, дзе ў яго полымя. Яго часта застаецца полымя ў розных месцах, якое я дрэнна бачу, потому што зноў мая праблема з дызайнам часу. Чырвоны на чырвоным, то бок, ну, той же самы колер на такім же самым полі. Ось гэта полымя, напрыклад. Блин. Карацей, адзіная магчымасць, калі я яго заўважу, можна лячыцца, гэта калі ён хрень з-пад зямлі выклікае. Вось, і калі ён гэта самае, агонь з-пад зямлі выклікае, з маім вусенем зараз, гэта магчыма, я магу лячыцца. Блин, вось это полымя не зразумеў до конца яшчэ. А вось, я реально яго не разумею. У меня нема душ. Не, нешта. Я заўважыў, што мои мелкія насамрэч ні халеры не дамажылі зараз. Абсалютна 0. Колькасць душ, які я атрымаў за ўсё гэтыя мае пакуты, 0. Просто абсалютна мне не было. Я не мог палячыцца, таму што мне не было чым лячыцца. Можа быць, павучкі бескарысныя ў гэтым выпадку, таму што ён занадта хутка дае. Хаця не, б'е, ён б'е. А да блін. Эй, а чаму ты мне пашкодзіў? Ах ты ж кляты. А ё-моё. Я не паспяваю пакуль за ним. Прям вельмі не паспяваю. Трэба вучыць, тут без розніцы які білд, трэба вучыць яго просто. Таму што на кожную здольнасць я не ўпэўнена сабе паводжу.
добра, што да яго хутка хадзіць. Вось гэта полымя незразумелая хрень. Блин, тут пошкодило. Нечакано. Менш за ўсё, я разумею, полымя, калі ён робіць. Ай-яй-яй. Менш за ўсё, я разумею яго полымя, калі якое ён робіць рывок і потым улетае наверх. Я не ведаю, дзе мне чакаць яго. Я прям не разумею. Ён быццам бы на мяне даводзіцца на полымя, але ў які момант, незразумела. Час ад часу, мне падаецца, я просто стаю на месца і ухіляюся, а час ад часу я актыўна спрабую збегчы і ні халеры не атрымліваецца. Вось, і наадварот. Я стаю на месцы, не працую, я спрабую ухіліцца, я трапляю ў пастку. Ну, то бок, я не разумею, мяне прям блутаем. Вось зараз буде атака. Я зараз нейкім цудам ухіліўся. Так, тут удало. Знову летаю наверх. Вось гэты рывок яшчэ не зусім не разумею. Блин. Зразумеў. І яшчэ якая штука ёсць. Гэта аганькі, там маленькія праджектайлы ён пускае у вялікай колькасці. Вось іх яшчэ. Я то магу падысці да яго, то не магу падысці да яго. Просто так. Ну, дарэчы, білд праз цвік мне карысней будзе, чым... Блин. О, это не рывок был зараз. Ё-моё. Рывок? Калі ён падскоквае ўверх, я час часу чакаю рывок ад яго, а час часу атрымліваецца нейкая лухта. Карацей, мне падаецца, заклёны не дапамогуць. Гэтыя мелкія павучкі таксама недастаткова мне дапамагаюць. Я магу замяніць павучкоў спакойна на альбо большее пашкоджанне, альбо генерацыю маны. Сабе душ. Зараз пераробім. Мне падабаецца дадатковае здароўе, яно прям кайфова атрымліваецца. Тут лячэнне не дапаможа, тут няма магчымасці. Я пакуль не знайшоў магчымасці лячыцца тут. Пытанне ад іспанскай паліцыі знатакам, куды зніклі 290 000 еўра. Ну гэта ўсё пятнічная хрень. На гэта прыйдзецца адпавядаць. Так ты казаў, што ён нейкім махлярам аддаў, так? Ну там чалавек, які незадаволены. Ну, кліент па сутнасці. Так, пажыральнік душ, ён нічым не дапаможа нам, калі мы праз білд маны не збіраемся ісці. Мне цікава, што шчыт мар можа зрабіць тут. І я дадам наверх. Блин. На адзінку. Што лезе на адзінку? Гусь не спеў? У прынцыпе, улезе. Просто сэнсу ад яго зараз я не бачу. Это новое, агулам 335 000. Так это трэба спытаць, куды кліент пераводзіў гэтыя грошы. Ну тыпу, гэта ж кліент кудысьці пераводзіў, і гэта месца, адкуль трэба пачынаць. Яны пытаюць у вас. Ну вы ім скажыце, што тыпу трэба спытаць у кліента.
Ай. Ай. Блин, вот этот рывок я меньше вообще походу ухиляюсь. Регулярность ухиления нулевая просто. Ну, короче, плюс один типовий запит куди. Бо ми P2P, P2P, peer-to-peer, просто B2B, не? Бізнес-то-бізнес. Я так не прямо покупцам. Не ведаю. Моя справа невелика, я ось от босса ухиляюся. І то і дренно. Блін. Блін, як ухиляться від його полум'я гэтага? Я одну атаку абсолютно прям я неправильно роблю. Вось гэта так. Нават калі я ухиляюся ідэальна, ён пакідае за сабою след полымя. Мне патрэбна, калі рывок рабіць рывок ад яго і потым падскокваць. Я не ведаю, што мне рабіць. Рывок управа можа быць. Я не разумею. PvP. Ну вось, PvP кампанія. Звычайная PvP кампанія. Вельмі ўдалы адказ. Мы звычайная PvP кампанія. Гэта ваше PvE мы не разумеем. B2B, P2P. Не дал рывок. Блин, звычка просто рывок на яго рабіць. Блин, жестненько. Я нават не упэўнены, што мне гэта дадатковае здароўе чымсьці дапамагае. Шчыт Мар, дарэчы, а выпадкова мяне ратуе прямо ад непрыемных снарадаў. Гэта прыемна. Няхай будзе. Я не чакаў, што ён будзе карысным. Я просто ждаю зараз подумать яшчэ, может быть, что-нибудь придумаем с билдом. Так. Одно додатковое здоровье под пытаннем. Гусь не спел не той, каб дапамагае. Незломная моц добра. Давайте так. Вот это прибираем. Лячэння не будзе лячэння, мне падаецца, прям не будзе. Так. Благословение Джоні. До речі, може бути на такого боса. Благословение Джоні. Саме тое. Ось так. І яшчэ тяжкий выпад. Ось так. Потому что яшчэ больш здароўя, лячыцца ўсё роўна часу не будзе. 6, 9, 12 здароўя. Шмат здароўя. Можа быць, лаўкача трэба вярнуць на гэтага боса. Канкрэтна гэтага боса. Але зноў жа я не вельмі думаю, што ў гэтым праблема. Эспрэса гэта добра. Неблагі план. Самы час. Я ўжо буду, можа, яшчэ хвілінак 10 патраем. Ай-яй-яй. Я тормозился.
А, мне нельга яго кранаць у гэты момант. Зразумеў. У мяне вельмі абмежаваная колькасць часу, калі я магу ўбіць яго. Мне гэта не падабаецца. Але білд плюс-мінус блізка да таго, што хацелася б. З-за таго, што мне няма куды выкарыстоўваць зараз душы на лячэнне, таму што мне зараз здароўе, хоць і павялічаны запас, але гэта здароўе, якое не лечыцца, так? Я пакрыху ўжо вывучыў яго здольнасці. Ну, я ведаю, што дзям. Адзіна, я не ведаю нармальна, калі біць. Вось гэта моя праблема асноўная. Упс. Можешь коты цвіка яшчэ падвесці. Не паспеў скокнуць. Блин, ударился все таки о полумя. Эх. Рывочка не было. Ведаеш, не першы стрым гляджу, але ні халер не разумею. Гэта прыкладна як з Dark Souls'ам. То бок, ну, калі ты прыходзіш на босса, ты не ведаеш, што чалавек робіць, ён паўтарае адно і тое ж. Глобальна механікі гульні такія. У мяне ёсць набор маіх штук, якія я магу рабіць. То бок, напрыклад, рывок, ну, скок, двайны скок, рывок. Рывок, які дазваляе, калі ён перазараджаецца, я магу рабіць рывок скрозь аб'екты нават. Вось зараз цемра сабралася, я зрабіў рывок цемры, так? Оп. Цёмная рывок. Але калі запар рабіць, то я буду светленькім такім бачна. То бок я не магу праходзіць скрозь ворага. Моя мэта не кранаць ворага, біць ворага, пакуль ён не памрэ. І гатова. Вось яна механіка босса, гэта пазбягае удараў, наносі пашкоджанне ворагу. Вось і ўсё. Як бы нічога надзвычайнага. Вось. А на экране тое, што адбываецца, яно ператвараецца ў гармідары, калі пакрыху цябе здольнасці адчыняюцца. Гульня пакрыху павольна ідзе, а потым ўсё хутчэй і хутчэй, таму што у цябе больш здольнасцяў. І тут уже пытанне, як правільна скарыстаць свае здольнасці, каб перамагчы ворага. Вось. І ўсё складанне становіцца сачыць за ёй. Таму я не здзіўлены, што становіцца незразумела, асабіста калі ты прыйшоў, ну, так даволі позна ўжо ў геймплеі. Паляпшэнне цвіка ў мяне і так моцнае. Бласлаўленне Джонні дае мне вось гэта мой запас здароўя. Ну яшчэ білды. Розныя амулеты дазваляюць мне змяніць геймплей так, як мне зручна. І я падбіраю пэўны білд пад пэўнага ворага. Это прыкладна як з дастрэнінгам таксама. Так, я сам у мяне, ну, трапляеш выпадкова на стрымы Hollow Knight, а ні халеры не разумееш. Зараз, тыпу, сюжэт галоўны ўжо пройдзены, так? Гэты чэл, якога мы зараз спрабуем перамагчы, мы трапляем у яго мары, ён спіць насамрэч, так? Мы трапляем у яго мары, дзе бачым яго кашмар, ну, па тыпу караля кашмараў. Яны гэтыя трупы спрабую выканаць нейкі рытуал, каб выклікаць караля кашмараў, я так разумею. Вось. Не вельмі удало. Раз, два, 3, 4. Удар. Блин, не удало. Не атрымалася. Раз, два, 3, 4. Блин, удар, толькі не туды, яшчэ пашкоджанне сабе атрымаў. Просто ні на што патрачанае здароўе. Можна перастартаваць.
Вось з дэстрэндінгам хаця бы дэстрэндінг складана тлумачыць сюжэт, таму што калі яго коротка расказваць, то губляецца асноўны ўвесь сэнс дэстрэндінга. Тут сюжэт з абрыўкамі, вось то бок у Hollow Knight няма такога, што у нас ёсць поўнасцю прям разуменне таго, што мы робім. Нават гэтая трупа нейкія прыехаў цырк карацей у горад, і гэта DLC, гэта не асноўная сюжэтка. Вось і гэты цырк збірае нейкія душы, нешта такое. Вось я дапамог ім сабраць, і вось калі ласка абуджаецца нейкі кароль кашмараў. Блин, ні на што патрачана. Здарово. Да і ё-маё, можна растартаваць просто абсалютна бессэнсоўна. Пакрыху пачынаю вучыцца ухіляцца ад яго здольнасцяў, але ён далёка не проста. Мне толькі падаецца, гэта і будзе адзіная яго фаза, то бок адзіная яго фаза вось такая інтэнсіўная. Без таго, як узянне ў асноўным брало тым, што яно доўгае. Ну то бок у яго шмат этапаў, праз якія доўга ісці. І памылкі накапліваюцца. У дэстрэндінгу ўсё проста. Будуем дарогі, носім грузы. Ну, гэта калі ты сюжэт не кранаеш. Калі кранаеш сюжэт, пачынаецца: «О, я маю мільён тэрмінаў. Падзі патлумач іх». Потому что человеку, які не знаём з гэтымі тэрмінамі, для яго гармітр нейкі. О, блин, затисну сябе ў кут. Да ё-маё, я ж падскочыў. Блин, нейкі апошнія 3 спробы, яны ні аб чым. Давай, забівай мяне. Я здаюся. Давай, яшчэ раз. Ось. І па сутнасці з таго, што гэта лейтавыя босы, я зараз прачытаў там трошки цікавую, вось якраз такі пра багоў. Там пра багоў гэта, я так разумею, усіх гэтых самых перабіць босаў у гульні, так? Арэна толькі з босамі, гэта я правильно разумею? А ў чым сэнс яе? Ну, ты хто праходзілі, можете мне памочь? О, блин, радиобанная максимость. Раз, два, три, 4. Не поспею атаковать, я только забью сюда. Ай-яй-яй. Имеем межеванную колькость часу, когда я могу атаковать. Не подобается. Раз, два, три, 4. Раз, два, три, 4. Затиснул совсем его кут. Душный ён. Сэнс, што богаабуджаная шукала наймацнейшую істоту. А калі я яе зраблю, гэта яшчэ адна канцоўка? Альбо што гэта? То бок, ну, прям канцоўка, альбо гэта не трушная. Угу. А, гэта доп канцоўка. То бок я не ўсе канцоўкі зрабіў. А там, па сутнасці, босс-раш, то бок усе боссы адзін за адным да самага зяння. Там нават некалькі. Боже. Я просто не вельмі упэўнены, што я прям жадаю яе рабіць. Потому что калі гэта просто босс-раш, я... Ну, гэта даволі сумна. Это летай, блин. Вось гэтую хрень. А, слухайте, я ж могу проскокваць праз яе. Может быть, я там могу повеселей пройсці. Трэба паспрабаваць. Ай, блин, не ударил. Не той бок рывок.
4, не ударил. Блин. Полами сверху дурная атака. Так, узмацненная. О, блин. У Total War ні халер не зразумела, калі ты не ведаеш што адбываецца. Літаральна, Total War вельмі складана для тлумачэння гульня. Асабіста, калі ты гуляеш у Warhammer нейкія. Гістарычныя яшчэ плюс-мінус. Не гістарычныя там гармідер. Ну, для незнаёмага чалавека. Тут можна выбраць шыфты? Так, можна. Гэта гульня на гэтым самым. На рухавіку Unity. І гэта робіцца. Просто час. Раз, два, три, 4. Блин. Можно сказать, уже все. Нужно дать себе забивать, потому что не копить мне здоровье. Може варто паучков взять хотя бы, ну, хотя бы здоровых их час от часу подамажить, верно. Потому что я вельми редко его могу атаковать. З іншого боку, і коли паучки-то будуть атакувати, ну, питання. Так, ну для мяне гэта духота. Гэта духота ты маеш на увазе, што вось гэты босс духота, альбо босс раш які. Ну, багі вось гэтыя. Можна выбраць шыфты, квадратскі замест сімвалаў, адсутнасці Ё і У. Мне падаецца, перакладчыкі не здолелі дадаць шрыфт, падтрымліваючы сімвалы беларускага алфавіту. Перакладчыкі не адолелі так, але перакладчыкі выкарыстоўвалі мадыфікацыю над мадыфікацыяй. Карацей, перакладчыкі скарысталі яшчэ дадатковы мод, які дазваляе лёгка дадаваць пераклады. Яны лёгка дадаваць тэкст, але каб дадаць шрыфт у гульню, трэба запакаваць яго ў гульню. Гэта час. Ну, это, па сутнасці, тое, што я дарабіў з Disco Elysium, і можна паглядзець, як я рабіў гэта. Там той же самы падыход. Літаральна, яго прыйдзецца выкарыстоўваць для таго, каб дадаць у гульню. Таму што я рабіў гэта напрамую з рухавіком, а не праз моды. Моды не абавязкова умеюць дадаваць. Так что я упомню, что можно, просто это будет непросто. Ну, займет час. Блин. Ай-яй-яй. Ось ненавиджу эту хуйню. Я не разумею, як полумя зверху працуе. 4. Я для одного удара, літаральна у мяне шмат часу, каб знайсці момант, калі я могу один удар нанести. Блин, не отымался. Раз, два. Выбил час только. Раз, два, три, 4, не поспел. О, это была одна из самых дрянных помылок за весь час. Ёбнаму стрэса і атрымаў пацверджанне, што ў мяне прабейшн пройдзены паспяхова плюс павялічаны ЗП. Ну, віншую. Можна іх пальцам адпавесці. Ну, кайфы, цудоўна, віншую. Я не ведаў, што ты на прабацыі, ну, на пачатковым перыядзе. Віншую. Дзелся з багамі духота. Ну, на мой погляд, так, гэта духота. Ну, типу, гэта для тых, хто вельмі жадае, каму хацелася вось боса ўбіць. А мне падабаецца, ну, змяняць трохі геймплей. Ну, типу, трохі босаў пабіў, трохі пабегаў, нешта парабіў. Вось, напрыклад, вось гэта дзелсішка мне падабаецца. Раз, два, 3, 4. Потому што яна і мэта наведаць старыя лакацыі, гэта прыемна. Блин, там, может быть, есть магчымасць атакаваць гэта далеча.
Ось тут я думаю, что можно атаковать и знайти для его момент. Атаку провести. Блин, рано. 2, 3, 4. О, пожарничал. Складана. Гэта літаральна босс, у якога ты шукаеш момант у кожнай атаке, дзе ты можаш атакаваць яго, і калі ты яшчэ не проста табе патрэбна трошки комплексна паспяваць шукаць яго момант, калі можна атакаваць. Я бы хацеў знайсці атаку, момант атакі, калі ён рывок робіць. Такі бяспечны, скажем так, не занадта рызыкаваць. Потому что мне падаецца занадта рызыкую кожны раз. Блин, ось гэта рано. Раз, два, три, 4. Да. Ось тут не атрымаецца, так. Блин, мне падаецца, там магу скок рабіць. Мне кожны раз я фейлю трошки. Трэба пробаваць. Раз, два, три, 4. Куда? Блин, не дай атака. Ах ты ж клятый, а? Ну все, я, можно сказать, проиграл. Раз, два, три, 4. Блин. Пакуль самая непрадказальная для мяне атака, гэта вось полымя, калі ён робіць рывок, і полымя улетае, ну, узлетае ўверх і рассыпаецца ў полымя. Гэта самая непрадказальная. Сінія гэта самі абнаўляюцца? Не, гэта ты, які не аднаўляюцца ўвогуле. Потому что мне няма часу на аднаўленне. Мне, наадварот, няма часу палячыцца. Там есть один момент, калі я магу одно здароўе сабе палячыць, але мне просто прасцей павялічыць свой запас здароўя, чым гэтым страдаць. Лячыцца я просто не паспяваю. Ну там можна один момент я знайшоў, калі можна лячыцца, толькі ён бессэнсоўны. Мне прасцей просто навучыцца доджыць і атакаваць яго, калі магу. Вось гэта самая менш за ўсё прадказальная атака. Блин, не поспела откулдауниться мой теневый крок. Раз, два, три, 4. Все для одного удара, то бок вось целая. Ось тут мне падаецца, я могу додатковый удар наносить ще. Блин, это была не та атака. Раз, два, три, 4. Удар. Зараз полным раз. Ненавиджу гэтае полымя. Астатнія плюс-мінус яшчэ разабраліся з імі. Косяк. Давай, забивай. По факту мне патрэбна no damage спроба. Ну, як no damage. У мяне ёсць раз, два, три, 4, 5, 6, 5 з паловай удараў я магу вытрымаць. З паловай, таму што кожны удар прыходзіцца на 2 здароўя. Так што у мяне, па сутнасці, ну, 5 удараў, якія я магу атрымаць. Для гэтага і разагнанае такое здароўе, у мяне разагнаны пашкоджанне цвіком і абавязковы непазбежны амулет, які я павінен з сабой прынесці сюды. Вось. Апошні працэдаў то ўсё праебаў на казино. Божухна. Пашчасціла з працэдаўцам, так. Вось гэтае полымя, я не бачу абсолютно. Блин, это вось косяк мой быў. Я зараз затрындзіўся. Вось гэтае полымя, вось я яго не разумею. Ну, час часу нормально, час часу не. Астатнія я раблю. Я просто зараз расслабіўся нешта, потому что я уже ўсё роўна скончваю. Раз, два, три, 4. Я не думаю, что я забил уже сегодня. Все, я, получается, зразумел. Я зразумел с этим самым, с полым зверху. Раз, два, три, 4. А зараз то, что меня зачепило, я не на этой. Я, короче, я зразумел, что як полымя зверху працуе.
У яго ёсць даводка да моманта, калі полымя ўжо выпушчана. Калі полымя выпушчана, патрэбна зрабіць 2 крокі наперад. І вось тады яно доджыцца лёгка. Чатыры ЗП атрымаў? Пачакай, табе у сэнсе 4 ЗП атрымаў. Ось так. И он доджится легко. Эй, я ж кокнул. Ты что? Раз, два, три, четыре. Не поспею его ударить. Ось так. Яшчэ атака со стрелами, калі он стреляет. Там нельга спяшаться. Вы зараз. Нельга подыходить до его, потому что не поспеется. Раз, два, три, четыре. Удар. Блін, не, полумя так не працуе. Яно спрацавала усе папереднія разы, і моя стратегія не спрацавала потым. Дуже кляты придурок. О, тут можна было пераскочыць. Раз, два, три, четыре. Есть. Удар. Раз, два, три, четыре. Удар. Блин, полумя клятая. 4. Ай-яй-яй, я просто пайшоў назад рано. Я уступіў у полымя. Халера. Давайте, карацей, апошні трай трэба ўжо ісці. Я прям затрымаўся яшчэ. Мне весело на босе. Веселый босс. Але я яго ўжо я яшчэ і разабраўся зараз. І я амаль кожную здольнасць. Полымя до конца я ўсё яшчэ гэта не магу зразумець зверху. Яно быццам бы неяк дзіўна подводится у конце. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Удар. Раз, два, три, четыре. Оу, як ти мене зачепив. Раз, два, три, четыре. Удар. Ай, не залучило. О, а, ты так само так робишь? Блин, у яго ёсць гэтая фаза. Окей, ладно. Цікаво. Віншую, мы добралися до новой фазы. Раз, два, три, четыре. Он просто до этого я ни разу не скористал. Я так разумею, новые здольности будут додаваться, так? Так, 2, 3, 4. Подзявбалим махчимость. Блин, не атрымалася. Я там усё шукаю спосаб, як яго атакаваць пад твою здольнасць. Пакуль не вельмі знаю. Раз, два, три, четыре. Не будем магчымасць атакаваць. Усё, нормально. Ну что, нормально. Пробраліся праз першую фазу.
Я тільки побачив тільки одну здольність, яка додалася на другій фазі. А калі probation не прайшоў, далі б 4 ЗП или адказалі б дзякую за бескаштоўную працу. Вось гэта мяне таксама цікавіць, як так 4 зарплаты. То бок, па сутнасці, ты тыпу праходзіш probation і атрымліваеш толькі зарплаты за probation? Просто 4 ЗП, то бок у сэнсе ты 4 месяцы пахаў, без магчымасці зарабіць нічога. Жорстка просто, на мой погляд. Прям жорстка. Не, гэта ў прошлага працадаўцы... Ага, гэта ў папярэдняга працадаўцы. Ясно. Зразумеў. Чат, я вас буду перадаваць далей, потому что я уже засядзеўся, прям засядзеўся нормально так. Але весело, веселы босс. Можа, мы яго пакалупаем. Заўтра я не ўпэўнены, што мы будзем гуляць у Hollow Knight, калі пасля абнаўлення ў Disc Elysium з перакладам зноў праблема, трэба яго выпраўляць, таму што інакш нічога я зрабіць не змагу. Вось. Там будзем сядзець Disc Elysium заўтра, калі штосьці не так. Калі штосьці так, то мы далей будзем працягваць Hollow Knight. Мы сабралі 3 канцоўкі зараз праз полага рыцара, і застаецца канцоўкі багоў, вось гэтая, якая яшчэ нават мы і не блізка да гэтай штукі. Вось, але мы будзем хутчэй за ўсё рабіць шлях болю, вось гэтага боса і шлях болю. Вось чым будзем займацца. Так. Пам-пам-пам. Глядзім, хто на твічы, чым займаецца. Я нікога не бачу, чат. Ведаеце, што? Нікога няма. Добренька, я жадаю вам добрага дня. Дзякую вялікі за Нокс, 2500 адпраўляецца. Багоў можна на ютубе. Ну, мне цікава... Ну, я бы паспрабаваў, я бы тыркнуўся туды. Я бы сказаў, што я ведаю пра гэтую штуку і што я дакладна я рабіць не буду. Але я не настолькі ўпэўнены. Так, добренька. Паглядзім. Добра, давайте. Добрага вам дня, да пабачэння. Я пабег.